Добрый дзень, добрай раніцы. Сёння працягваем Алана Вейка другога. У нас ужо не памятаю, які стрым па лік, мне падаецца 5 зараз будзе. Мы гуляем у Алана Вейка другога. Наша гісторыя, вітаю, яска гаспадар. Наша гісторыя пакуль што. Алан Вейк адолеў нешта ў мяне міргае экран, пачакайце-ка. Не, ну, в сэнсе не ў гульне, а тут яшчэ ў мяне татка міргае. Давайте-ка я перезагружу сторонку. Спадзяюся, ўсё ў парадку. Дык вось, у Алане Вейка наступна зараз па гісторыі. З возера нейкім чынам выбраўся Алан Вейк. Мы яшчэ не ўпэўнены наконт таго, выбраўся ли ён і выбраліся ли мы ўвогуле, альбо мы ўвогуле ў месцы, якое паміж сусветамі знаходзіцца. Пакрыху мы спрабуем неяк перамагчы. У Алана Вейка ёсць ідэя, калі мы сустрэліся з ім, ён шмат распавёў нам, і ў яго ёсць ідэя, як перамагчы цёмную прысутнасць. Цёмная прысутнасць гэта, скажем так, ну, галоўны вораг у гульне, але гэта такая вельмі абстрактная рэч, якую складана зразумець. У яе ёсць нейкія, ну, яна штосьці можа, пэўныя свойствы ў яе ёсць, але што яна дакладна мяжы яе здольнасцяў невядома. Вось. Цёмная прысутнасць перапісвае рэальнасць зараз і дадае кавалкі гісторыі, якія ніколі не існавалі. Напрыклад, сага... Каток у мяне. Раптоўна. Окей. Сага дазнаецца пра сябе рэчы, якіх ніколі не было. Што за трагедыя? Каток. За сагу перажывае. Дык вось. І некаторыя падзеі ніколі не адбываліся. Напрыклад, мясцовы расказваюць, што яе дачка, Логан, патанула. Вось. Але гэта, ну, з яе дачкой усё нармальна, яна нават стэлефаноўвалася з ёй. Толькі гэта можа стаць рэальнасцю. Калі занадта доўга гэта пацягне, цёмная прысутнасць будзе прыцягваць, ну, як бы ўплываць на свет, гэта стане рэальнасцю. І стане рэальнасцю тое, што сага жыла тут некаторы час. Давайте я адразу пераключуся. Вось. Па версіі цёмнай прысутнасці сага быццам бы жыла ў горадзе, у якім мы зараз знаходзімся, мы там каля горада, калі дакладна. У лесе каля горада. Маленькі гарадок, Вотэрі. Ён мае парк атракцыёнаў, ну, сваю яны спрабуюць тут неяк адрадзіць загніваючы гарадок, ён крыху, ну, запусценнем праходзіць. Мясцовыя браты спрабуюць аднавіць яго, але атрымліваецца так сабе. Радыёвышка, ось там направа, можна будзе схадзіць. І вось он парк атракцыёнаў. Пасля гэтага нам увогуле мы ідзем у парк трэйлераў, але мы ў парк трэйлераў маглі бы, ну, тут як бы дарога ідзе асноўная. На жаль, тут размыла потопам, возера разліваецца. Дарэчы, цёмная прысутнасць, яна дзесьці пад возерам, цёмнае месца. Цёмная прысутнасць знаходзіцца ў цёмным месцы, а цёмнае месца дзесьці пад возерам. О, тут мне паказвае, што ў мяне яшчэ ёсць балты, калі мы назад сходзім. А давайте сходзім назад. Патронаў у мяне даволі шмат. Балты збяру. Так, дзе там балты яшчэ раз? Гэта па дарозе вось туды і вярнуцца літаральна... О, далёка. Скароты можа ёй. Напрыклад, вось тут. Так, падаецца за гэтым скаротам. О, як я хутенька буду. Вітаю, сынкі. Тут дзесьці балты павінны быць. А дзе вы? Показано, што вось тут. Угу, і гэта ўсё. Дзеля гэтага я сюды папёрся, так? Ну, ладно. В прынцыпе, няблага. Наша мэта, чым мы зараз займаемся? Яна, сага, па рэкамендацыі Алана Вейка, ідзе шукае клікер. У яе ёсць інфармацыя, дзе ён будзе. Бо Алан Вейк можа пісаць гісторыю. Ну, Алан Вейк сам знаходзіць лісты, якія ён не памятае, ці пісаў, ці не пісаў. І на гэтых лістах можа быць падказкі таго, што яшчэ не адбылося. Некаторыя лісты ён, ну, проста рэальна сам не пісаў, сам ніколі не бачыў. Але здольнасць цёмнай прысутнасці і ўвогуле цёмнага месца ў тым, што яно можа ўплываць на рэальны сусвет раптоўна. Давайте зараз пакуль пабег гэта зрабіў, я там чую, мне падаецца, вораг ёсць. Захаваліся? Ну, падаецца, тут няма нічога, так?
Ну все, пошли далей. Идем далей, там есть радиовышка. Радиовышка вось там, дзесьці на гары. Нам патрэбна згарнуць управа ў пэўны момант. Вось тут улева ўніз пойдзе, у парк атракцыёнаў. А давайте пойдем до вышки. Блин, о, нет, там штосьці ёсць. Яшчэ болт, мне падаецца. Тут нават святло будзе, а ворагаў мы пакуль не сустракалі. Чую запіс на радіовышцы. Окей. У мяне шмат пытанняў. Радыёвышка пакуль нічога такога не паказвае. О, ланчбокс, ну хоць штосьці знайшлі. Яны даюць нам паляпшэнне, гэты ланчбоксы. Кавалкі гісторыі, і гэтыя кавалкі гісторыі можна неяк выкарыстаць для таго, каб паляпшыць нам досвед. Што цікава, у ланчбоксах звычайна кароткія нататкі, але тут цэлы ліст. Я пусціў маю зброю. Стоячы на даху машыны, я паглядзеў на гэтую разню. Зомбі амаль перамаглі, але на шчасце я быў тут. Героі час ад часу... героямі з'яўляюцца людзі, якіх мы час часу ўвогуле не чакаем. Ну, чакаем, што яны імі будуць. Зараз горад быў нарэшце выратаваны, дзякуючы мне. Я схаваў гарачы кавалак жалеза за маё плячо яшчэ раз, спадзяючыся, што гэта ў апошняй. Людзі, жыхары горада, асцярожна высоўваліся з іх хованак, аглядалі тую ж самую разню, якую я бачыў, і крычалі маё імя, і махалі, і зноў крычалі. Зараз я нарэшце магу вярнуцца да маёй спакойнай, як гэта, анасумін, ну, карацей, спакойнага жыцця, чытаючы кнігі і сам прыглядваць за агародам. Так, Fabercrafts. І працягваць быць экспертам па грыбах. Цікава, окей. Вельмі незразумелая гісторыя. Так, нам патрэбна, увогуле нам патрэбна да таго маяка, каб вы разумелі, так? Але для гэтага нам прыйдзецца прайсці праз парк атракцыёнаў, які знаходзіцца вось там уваход, я так разумею, чырвоненькі будзе. Там масток нават унізе бачна, ось па таму мастку хутчэй за ўсё праз лес і выйдзем. Радыёвышка, просто радыёвышка яна тут зарасла. А тут у нас ось гэта радыё. Да ні халера тут не было насамрэч. Нешта адзначае тут цікавае. Ну так, кантэйнер толькі вось гэта. Ну, дарэчы, прыпасаў у мяне столькі, я ўжо казаў пра гэта. Тут выкарыстоўваецца сістэма, як і ў Dead Space. Ну, не ўсе гульцы ў Dead Space. Гэта тая штука, якую вы можете не заўважыць, але калі вы ведаеце, вы ўжо ведаеце, што яна тут ёсць. Ресурсы выдаюцца у... Ну, Dead Space, можа быць, быў не першы, але вельмі папулярная стала пасля яго. На Elder Kings 2 адпраўляецца 1000. Гэта па ресурсах. Мы гуляем у survival horror, то бок гэта... У нас недастаткова ресурсаў заўсёды, ну, не той, каб шмат. Але, ну, калі ты добра гуляеш, у цябе будзе іх шмат. І як бы праходжанне для цябе ператвараецца проста ў шутан, таму што ты добра страляеш. Калі ты дрэнна страляеш, у цябе будзе заўсёды мала ресурсаў, ну і гэтак далей. Ну, калі рабіць увогуле звычайную сістэму, як булута, то бок яно там было, то бок прадмет у шафе, ён заўсёды там ёсць, то у цябе будзе, ну, некаторыя гульцы могуць планаваць сваё праходжанне. То бок, о, я ведаю, што ў той шафе ёсць здароўе. І робіць тое, што ў залежнасці... Окей. Эй, чел. У меня дробовика даволі шмат, таму ім і карыстаюся.
Чым асаблівасць сістэмы? Калі чым менш у вас прыпасаў і рэсурсаў, то бок, напрыклад, у вас няма аптэчак са здароўем, у вас няма патронаў, вам будуць выпадаць патроны, каб іх было роўна дастаткова. Калі у вас іх шмат, вам не будзе выпадаць ні халер, будзьце пустым. На замедзім адпраўляецца 900. Дзякуй вялікі. Дарэчы, сёння у нас канец галасавання, і сёння мы вырашаем, во што мы будзем гуляць заўтра, то бок, ну, у пятніцу. І у нас, у прынцыпе, дайце-ка я хутенька прабягуся па спісу лідараў, у вас ёсць магчымасць яшчэ, дзесьці у вас ёсць трохі менш за 2 гадзіны, то бок гадзіна 50 ёсць. Каб абраць лідара. Давайте я пазазірну. Так. Бяром, глядзім у спіс лідараў. А ё-моё, а ці ён? Нешта спіс лідараў не бачу свой. Ён дакладна ось, нешта мне знік з очэй. Disco Elysium зараз на першым месцы. Мы яго пакрыху праходзім і, дарэчы, займаемся перакладам. Калі Disco Elysium пераможа, будзем расказваць, буду паказваць, што ў нас там новенькага ёсць. Універмаг гучыць пагрозліва. У сэнсе? Дзе, які універмаг? Вітаем, Бега па-азерскі. Так, на Disco Elysium на першым месцы 35 500, на другім месцы як перакладаць гульню 32 200, гэта будзе таксама я на прыкладзе Disco Elysium пакажу, як перакладаць увогуле быццам бы з нуля, то бок быццам у вас ні халеры няма і што вам патрэбна зрабіць, каб пачаць. Гэта не будзе самы ідэальны відэагайд, таму што я буду сам некаторыя моманты можа ўзгадваць, можа я чагосьці забыў. Так, калі падумаць, мне ў галаве быццам бы, о не, я ўсё ведаю нармальна і так, дам рады. Вось, таму буду гэта рабіць 3 гадзіны. Вось, можа перакладзем поўнасцю старонку у меню пачатка новай гульні, ну, што-небудзь такое, паспрабуем яе перакласці, бо шрыфты даволі душная херня, і на той старонцы гэтых шрыфтоў да халеры, і там, ну, даволі мутная праца. Вось, марудная. Але калі там зразумела становіцца, то ўсё проста. На Devil May Cry 5 у нас на трэцім месцы 31 000, Fantastic Dizzy 30 700, то бок уже вельмі блізка. І на 5-м месцы Warcraft Adventures. У прынцыпе, яны ўсе блізка адна да адной, і нават 6-я пазіцыя Hollow Knight 28 000, зусім недалёка, і той же Elder Kings. Ну, Elder Kings уже трошки падстае. Вось, але, у прынцыпе, проста паміж кожнай гульнёй там 1000-2000, то бок не такія гіганцкія нейкія розніцы, як у нас час часу было, там па 10 000 розніцы бывае. Вось, зараз у нас усё плюс-мінус расцягнулася ўроўненька. Вітаю, Рэгана. Вось, так што так. Застаецца літаральна вось менш за 2 гадзінкі, будзем вырашаць, во што мы будзем гуляць заўтра. А зараз вяртаемся назад да Алана Вейка. Так вось, наконт сістэмы. Сістэма вось гэтага недахопу патронаў у выніку робіць, ну, сістэма як бы лута, так, яна ад Dead Space, і атрымліваецца, што калі у вас рэсурсаў шмат, то гульня будзе рабіць так, каб іх у вас было малавата, але дастаткова. Калі у вас іх недастаткова, яна будзе даваць вам, ну, дадаваць вам трошкі больш рэсурсаў, каб вы не загнуліся і не, ну, скажем так, не заперлі сябе ў гульне, каб вы маглі прайсці. Вось, дапамагаючы вам. У выніку зараз у мяне да халеры патронаў на набояў на дубальтоўку нашу, просто процьма, насамрэч. Буду карыстацца імі, бо іх больш, чым патронаў на пісталет, а пісталета патрэбна значна больш на тое, каб забіць нават адну цэль. А што буду больш актыўна ёй карыстацца. На жаль, ёй карысней, вядома, у бліжнім баю карыстацца. Значна карысней. Так, яшчэ цікавая штука. Давайте-ка. Мне падаецца, на хуткам выбары... не, на хуткам выбары у мяне ёсць гэты арбалет. Трэба гэтым карыстацца будзе. Так, да парка атракцыёнаў амаль дабраліся. Я только вось сюды ўправа ў бок зайду. Тут дом нават ёсць. Вельмі нечакана. Затоплены дом. Але ўваход у яго ёсць. Ага. Тут паказваецца, што гэты дом знаходзіцца падзатоплены і хутчэй за ўсё, потым, ну, яго растопіць, карацей. Можна будзе потым прабрацца ў яго, але зараз гэта немагчыма. Як перакладаць гульню, адпраўляецца 2500. І мне падаецца, гэта перасоўвае на першае месца, не?
Мне падаецца, там павінна быць. Я зараз не буду глядзець. Так, патроны для пісталета. Блин, мне столькі закармліваюць патронамі. Яшчэ ланчбокс. Вітаю, герой. Я думаю, што некалькі кавалкаў паперы з майго фанфіка перамяшаліся у адной з гэтых скрынак, мы такой знайшлі ўжо. Але я не ведаю, якія. Я некаторыя адправіў некаторыя онлайн і, ну, то бок у інтэрнэт, і яны атрымліваюць даволі добрыя прагляды, але мне было прыемна, калі бы ты не чытала іх. Гэта даволі прыватная рэч. На парадигм раптоўна прылятае 7500. Вітаю, Найндревенс. Вітаю, Найндревенс, даўно цябе не бачыў. Ось. Будзем зараз парк атракцыёнаў. Нават чуйна яго трошки ўжо. Нормально так чуйна. Вось он часткова падзатоплены. Мы, атрымліваецца, тут падымемся, ўсё яшчэ сцежка, мы ўсё яшчэ не на ўваходзе ў парк. То вот такое. Парк атракцыён, тэматыка парка, будзе кава. Вось такі у нас будзе класічны, это самае, хоррор у парку з кавай. Ось такі, ведаеце? Блин, тут просто піва. Окей. Ага, Алановика сам хочу пройти, таму не надо спойлерусь сабе. Ну, тут, ведаеш, як бы я тлумачу сюжет час ад часу і поўнасцю расказваю, што асноўнай падзеі. Я чую, окей. Таму спойлеры могуць раптоўна прыляцець. Ну, будь асцярожен. Бо, ну, мы пакуль яшчэ не ў самым сюжэтным моманце, то бок парк гэта само сабе проста скразное месца. То бок мы яго праходзім, і як бы у ім сюжэта не будзе, хутчэй за ўсё. Але па-за ім знаходзіцца. І вось, напрыклад, зараз я буду старонку чытаць, і хутчэй за ўсё яна будзе сюжэтная. Вось. Ну, хаця бы неяк падказку даваць. Альбо пра падзеі раней расказваць. Ну, там уже як пашчасціць. Скрач на паляванне. Давайте, што там пра скрэча. Зараз буду зачытваць. Скрэч у лесе ўжо? Не халера сабе ён дабраўся з намі. Для тых, хто не ведае, зараз будзе Так, Найндревен, зараз будзе анамалія, зараз я буду расказваць усё пра скрэча, для тых, хто не ведае, што адбываецца, хто такі скрэч. Ну, давайте зачытаю старонку, і потым патлумачу, што, ну, як бы, які кантэкст. Скрэч уже ідзе па лесе, пужаючая цёмная прысутнасць уначы, больш адчувальная, чым бачная. Цемра гэта круціцца ў яго галаве. Быццам бы шторм закрыў, шторм зачынены ў бутэльцы. У лесе лес быў жывы. Лес быў напоўнены тых, каго забрала. Яны хадзілі з ім, былі накіраваны імі. Яго армія цемры. Яго асноўная мэта была рэзкая. Так, singular purpose. Яго адзінай мэтай была вострая, пульсіруючая чорная дзюра ў яго галаве. Хвалі разыходзіліся ад яе, каб сабраць яго, як это, паству у... ну, разлаваць яго паству. Ну, я не ведаю, як, ну, по типу. Чаму? Літаральна біблейскі нейкі варыянт такі. Напаўняючы іх сваёй цэлью. Клікер. Ён жадаў яго... Так. He wanted to make his horrific ending to the story come true. Ён жадаў, каб яго жудасны канец гісторыі стаў сапраўдным. Мастацтва было там. Чаму мастацтва было там? Не ведаю. Клікер будзе... Мастацтва ў сэнсе кнігі, альбо, можа, фота, альбо нешта такое. Клікер дазволіў бы тады прайсці праз грань. Дэтанатар, каб пачаць хвалю, якая будзе, ну, возьме ўсю рэальнасць. Ён быў так блізка, каб атрымаць яе.
забраныя крычалі. Так. Нацягвалі іх небачныя павадкі, напоўненыя крыважэрнасцю. Скрач адпусціў іх. Яны запусцілі сябе ў ноч з жорсткім глі, я не памятаю, што такое. Так. Ён вырваў паштовы знак, ну, па тыпу, гэты, ну, знак, карацей, зямлі. Пракруціў яго ў сваёй руцэ, быццам бы ён быў зроблены з паветра. Так, наперадзе музыка пачалася, яна клікала яго. Самы час надысці апошняму дырфесту. Окей. Зараз, дзяўчынка, чорная піяніна едзе па вуліцы. Ну, прыкладна такое, так. Фантастик DC атрымлівае 9500. У нас зараз бойка за пятнічны стрым, бо даволі шмат пазіцый, якія блізка адна да адной. Давайте па падзеях. Тых, хто не разумее, пра каго гэта. Scratch, гэта цёмная зараз на Enraven спойлеры. Scratch гэта цёмная версія Алана Вейка, якая зараз вызвалілася, яна вырвалася на волю, і гэтая падзея, якое апісваецца, ён атрымліваецца дзесьці яшчэ не атрымаў клікер, але гэтыя падзеі могуць быць не тут, ну не зараз у парке атракцыёнаў альбо пазней. Гэтыя падзеі могуць адбыцца значна пазней. Вось. У любым выпадку мы ведаем з гэтай нататкі, што цёмная прысутнасць і Алан Вейк, ну, цёмная прысутнасць, то бок цёмны Алан Вейк, ён палюе так же сама на клікер, як і мы. Мы гэтыя ад Алана Вейка, ў прынцыпе, чулі. Так што нам трэба да клікера дабрацца раней, чым ён. Клікеры знаходзяцца ў трэйлеры, у парке трэйлераў, які знаходзіцца за вось гэтым паркам атракцыёнаў. Вось туды мы ідзем. Дарэчы, пакуль магчымасць ёсць, давайте, можа, хуценька нашыя яшчэ справу нашу складзем. У нас ёсць трошкі ланчбоксы, як мінімум, развешаць. Слово сёння. Развешаць вось тут. Так, знайшлі. Гісторыя клікера, ён жадаў яго, так, вось гэта вось якраз такі старонку, куды яна ў нас пойдзе, пра цёмную прысутнасць. Вось пра клікер. Ну, ўсё атрымліваецца, мне пытаецца, так? Так, мне пытаецца гэта ўсё. Яшчэ раз захаваемся і пайшлі, у нас тут парк атракцыёнаў наперадзе. Ні халеры тут нема, просто аббяжаў. Hello? Anyone here? Nope. Нікого нема. Did the Taken get them? Or were they turned into Taken? I'll need to get the key to the trailer park myself. Більше парк атракціонів потрібно забрати. The key is kept in the gift shop safe. Блін, як же скрижить гэта, блін. Так, парк атракціонів. У нас пакуль нам потрібно ключ до увахода. Ну, вось, дарэчы, з-за таго, што я зараз маю шмат ресурсаў, усё, што я адчыняю, любыя скрыні, у іх пуста просто. Не можа варта нават было бы іх і не кранаць так-то, спецыяльна, тактычна. Але і сэнсу ў гэтым няма. Звычайна ў гульнях, такіх гульнях разлічваюць, што дзе будзе. Закінуты парк атракцыёнаў, што можа пайсці не так. Ну, ні ў воднай гульні не было такога, каб штосьці пайшло не так у парке атракцыёнаў. Оп, яшчэ набоі для дробавіка. Так, а ты што у нас? Па мапе атрымліваешся? Калівала Nights Workshop. Добра. Кропка інтарэсу, яшчэ кантэйнер адзін. Пачакайце-ка, што за кропка інтарэсу? Не бачу я там ніякай кропкі інтарэсу. Каты, вы што? Каты, супакойцеся. Што за кропка інтарэсу?
Не бачу ніякої кропки інтересу. Ну, яна літаральна... А, вось, ёсць сторонка схаваная ад мяне. Так. Ревью. Плюсы. Назвы кавы. Ну, по типу, назвы звязаныя з кавай. Для усіх атракцыёнаў. Даволі прыемна. Прыемна бачыць, добра бачна так самага Вотарі, ну, то бок вёску гэтую, ну, гарадок невялічкі. Каты, вы што там робіце? Што вы шукаеце там? То не так. Яны ноутбук, яны літаральна перад чатам тусяць поўнасцю абляпілі у дваіх. Што там ёсць? Што там знайшлі? Каты. Адыдзіце, калі ласка. Ось, усё, дзякуй. Так. Добра, прыемныя краявіды Вотарі. Завяршэнне кола. Маскоты рабілі, што толькі маглі. Што яшчэ? Добра, кофе? Кава? Так. Ну, такія сабе паездкі. Мінусы. Такія сабе паездкі, даволі крыпова. Уладальнік даволі, гэта самае, як, працей, сквапны. Яны забілі беднага аленя. 2 з 5 зорак. Окей. Ну, у прынцыпе, крыпова, згодна. Ну, катошкі перахапілі ўсё, ввогуле. Сабраліся. Калегія каціна. Так, я магу сюды? Зачынена. Need something to jimmy it open with. Угу. Мне патрэбна, каб трапіць у парк трэйлераў, мне патрэбна ключ адсюль. То бок, мне патрэбна сюды зайсці. Але каб сюды зайсці, мне патрэбна яшчэ штосьці. Так. Праца. 23. Ну, зараз дакладна 23 год. Так, знішчылі знак уваходу у мір кавы, то бок у парк атракцыёнаў. Ну, у сэнсе... Не, там яго размалявалі, выбачаюся. Так. Павольны як это? Роустер. Ну, карацей, тыя, хто смажыць каву. Карацей, павольнае смажанне, карацей. Я не ведаю, як увогуле тэрміналогія не на ангельскай будзе для кавы, ну, калі там з ёй працуюць. Так, захрасла не круціцца. Я трошки дадаў ВДшки туды, выглядае няблага. Упала дрэва каля лагуны Латте. Магчыма, трэба паклікаць хлопца па дрэвах. Так. Добра. Выгарыла некалькі лямпачак на перкалатары. Я не ўпэўнен нават, у чым каламбур тут. Так, заказаў лямпачкі яшчэ. Забіраем гэты спіс. Замкі зноў захраслі. Ага, вось. У яго дзесьці тут адвёртка павінна быць. І адвёртка кудысьці падзелася. Гэты замок захрасваць. Ён нават нам не замок патрэбны. Не замок, а не ключ патрэбны, а канкрэтна замок, таму што замок захрас. Блін. Выбачаюся. Нам патрэбна адвёртка, каб адчыніць замок, таму што замок захрас. Вось. Я нешта херню нейкую кажу. Экспрэс. І перкалатар. Добра. Я так разумею, нам увесь парк прыйдзецца агледзець. Слоу-роустер. Ну, дарэчы, пачакайце, тут жа можна... Я правильно зразумеў? Тут літаральна ёсць уваход яшчэ? Я яго прапусціў нейкім чынам? Не пропустил 8. Я быццам бы чую, як нехта ходзіць за мной. У меня такія крокі, я быццам бы чую за мною. Так, что тут у нас? Вы бачите, туалет зараз недоступны. Усе туалеты не працуюць. Окей.
Что-нибудь цікаве там есть? Не бачу нечто. Вітаю, Оч Потейта. Ми зараз у парку атракціонів, тільки на самому виході я оглядаю територію. Мені потрібно ось сюди, у цей домик, але, на жаль, для його каб трапити, треба відвертку. Почекайте-ка, 8, 9, 10. Давайте прочитаем, что на этом самом. Мне подается, эта личбашки будет важно. Увидим. Только это самое. Чашки с полосками. 1. Это надолго. Запомнили? 1. 1, 4. Я наверное, с полосками. Не пытается, я чую когось. Ах, это мои коты, Макчима, блин. 1, 4, 7. Я такой, блин, я чую кроки за мною, але я на самом деле, это коты за мной бегают. Додають хоррора. 1, 4, 7. Есть. Не бери то, что тебе не належить. Ну, гэта мне належить 100%. На жаль, зноў жа, з-за таго, што ў мяне шмат прыпасаў, мне падаецца, у гэтых нават усё менш і менш прадметаў трапляе. Так. З днём выпілі... Блін, нарэшце. Сёння выйшаў гэты самы... Як ён... Hollywood Animal, віншую усіх. Я яшчэ не набыў, але я набуду абавязкова. Я жадаю пагуляць. О, Hollywood Animal. Мне дэмка вельмі спадабалася, я глядзеў трэйлеры. Там дакладна ў дэмцы, ну, не ўсё. Ну, не ўвесь геймплей нават паказалі. Ось. Ну, збольшага як бы далі ідэю, але ўсё ж такі там ёсць яшчэ як бы чым паколупацца. Пры гэтым гэта яшчэ ранні доступ, то бок там яшчэ будзе паляпшэнне потым, так што я, мне падаецца, набываю ў любым выпадку. Вельмі злы жарт, наклеить на усе туалеты out of order. Ну, блин. А что жартоўна, там яшчэ на подпіс была такая. У сэнсе, блин, усе туалеты не працуюць. Get your shit together, по типу, збярыце ўсё сваё говно, ну, по типу, собярыцеся. Ой, вельмі складана перакладаем і каламбур. Яшчэ выйдзе. Ну, в любом выпадку я буду набываць. Коты носяцца, ух. Добра, давайте план нейкі таго, як мы будзем аглядаць парк атракцыёнаў. У нас ёсць вось адсюль з гэтай лакацыі самы цэнтр. Ёсць перкалатар, які выйдзе да вады, і там тупік. Я прапаную яго першым агледзець. Потым ёсць уваход у Калівала, рыцары Калівала, воркшоп. Вось туды можна схадзіць. Бо астатнія вядуць нас бліжэй да парка трэйлераў. А мы жадаем як бы парк трэйлераў занадта хутка не трапіць. Тым больш, што мы і не трапім, таму што ключа трэйлера ў нас няма. А што у нас тут? Тут атрымліваецца праход яшчэ ёсць? Ага, тут пад мастком ёсць, зразумеў. Пакрыху вывучаю мапу. Бо я так разумею, у гэтым парку мы будзем яшчэ вошкацца даволі доўга. О, яшчэ. А мне цікава, што калі мы разаб'ем іх? Ну, вось гэтыя. Тут па тыпу стральба па ім. А давайте пастраляем. Просто так. Ну, мы малайчынкі. Віншуй нас. 2 доляра 5 болтоў. Ага, окей. Ну, вы бачите, 5 доляраў у мяне няма. 3 доляра 3 спробы. Развейте радок, а перамагчы. Ну. Не, давайте тут не будем контейнеры гэта адчыняць. Реально, у мяне шмат усяго. Мне настолькі закармілі усім. Што гэта ўжо нават не смешна. Так. Тут там таксама тупік. Спынілася.
Але ён жа павінен быць тупіковым, не? Я правильно зразумеў? Мог бы ўжыць арбалет і забраць потым стрэлы. Ну, я яшчэ не ўпэўнены, я ім не карыстаўся, мне шкада іх прадзяўбаць. Вось у чым справа. Ждон леапарту, ну не далі, я вось паспрабаваў. Так, гэта павінна быць тупік. О, ё-моё! Адкуль? Оп. Ходь сюди. Все? Кончились вот тут. О, отвертка. This should get that gift shop Ви open. чуєте гэтыя ачылкі? Бо можа зараз ужо зніклі. Я не ведаю, мяне самі напружваюць больш чым гульня. Вы чуеце, так? Блін, халера. Не магу нічога з гэтага. Нічога не магу з гэтым зарабіць. Сёння нават аднавіўся гэты самы Epic Games Launcher, і ён нешта ўсё роўна рэжым не клапаціць вось гэта Donald Disturb. І ён усё роўна, халера, блін, гукі гэтыя выдае. Так, ну гэта было даволі проста. Адзінае, што я думаў, што ворагі раптоўна ззаду набягуць, але гэтага не адбылося. Адвертка у нас ёсць. Гэта было хутка. Я чую. Я чую Дзесьці ветка была. Jesus! Я згодны. Calm down, Saga. It's just a pot of coffee. Have a beautiful day. Окей, вельмі смешно. Я чую ворогаў. Гэта я зараз выйду якраз таки да... Где-то там. Вось он. Он там, нехай ходзіць. Вот до воды выйдем. Тут увогуле подзатоплено. Яшчэ і сонейка выйшла, і яно вельмі неяк адлюстроўвае, я амаль нічога не бачу на экране. Нагнетае днём. Нягледзячы на то, што у меня падвышана вельмі яркасць. Давайте я трошки яшчэ падумаў, бо літаральна гэта вельмі часовая штука, она толькі-толькі сонейка выйшла. А, я ўжо вызначаў, так, по-моему, тут неяк праблема была з гэтым. Просто так не знайсці. Так, не бачу нідзе. Ну ладно. Адвертка зашрубка. Мне падавалася, што і так правильно, не? Ну, я чую версію зашрубка, просто яно мне, ну не настолько, зовсім не призвичайне. Так, почекайте, а что тут? А, кассета? Я ж... Что за херня? Гульня. Я літаральна там быў, глядзеў на гэтую кассету і не кранаў яе, таму што ў мяне просто няма ўзаемадзеяння. Не, почекайте. Ладно, гэта не яна? А дзе яна тады? Ну? Я павінен яе, не ведаю, адстраліць. Не. Як гэта працуе? Я не разумею. Мне адзначана, і я па тыпу магу яе быццам бы забраць, альбо гэта нешта нейкая важная штука. Ага, пішуць пра зашубку. Добра.
Добра, ачыўка, цудоўна. Я ж не дзеля гэтага. Чаму яно тут адзначана? Ну, просто літаральна ёсць на мапе вось... Быццам бы я магу яе забраць. Вельмі дзіўна. Мы можам з гэтай адвёрткай ўжо вярнуцца назад і потым агледзець рэшту. О, вораг. Нават 2. А давайте ось так. Блин. Холера. Да блин, я уж хиляюсь. Да что за абсурд? Да что за абсурд? Это что за холера? Я же ухиляюсь, гульня, ты что робишь? Так, это, почекайте, у меня нават шанс знік. Я просто ухиляюся і, ну, не ведаю, можа я не прызвычаюся да гульні, у якой увогуле айфрейма не існуе аніякага, он просто нулявы. То бок, ну, ты як бы ухиляешься, але яно такое, не, твоё ухіленне ўжо пофіг. Выглядае, быццам бы ты міма ушоў, але не. Мы табе, вось табе улыч атрымаеш. Так, што мне патрэбна? Мне патрэбна палячыцца. Давайте вось гэтым. У мяне лячэнне, насамрэч, да халеры. То бок, нягледзячы на тое, што я зараз быццам бы выкарыстаў 2 і яно апошняе было, насамрэч я яшчэ частку схаваў у гэтых самых. Там шубокс, карацей, можна месца, бяспечным месцы хаваць свае рэчы, частку. І у мяне просто занадта ўсяго было, і я вырашыў, што асобісці патронаў набояў просто гіганцкая колькасць у мяне. Так, а тут, дарэчы, нельга сумяшчаць рэчы? Не? Не, нельга. У мяне просто ёсць яшчэ вось кідаць. Трохі. Рознага набралося. Блін, трэба пазбаўляцца ад набояў. Занадта шмат. Як вроде за гэта гарэла. Не, ну просто, яно рэальна, візуальна ты як бы ухіліўся. І, ну, вось гэта яшчэ... Напрыклад, вораг яшчэ перад гэтым, часцей за ўсё, калі я ўхіляюся, калі вось кідаючы вораг кідае рэч, я ўхіляюся ў бок, і ў мяне разлік быў вось я кінуў міма, а потым ён кідае, я зноў вярнуся ўправа, і як бы я магу ў вузкім месцы як бы выканаць просто ўхіленне 2 сякер, якія лятаюць, і спакойна застрэліць яго, так? Вось мой разлік быў. Што ён зрабіў? Я ўхіліўся, ён кінуў 1 сякеру. Ён кідае яшчэ 1 сякеру, і я ўхіляюся ўправа, але ён кінуў яе туды жа, куды кідаў у папярэдні раз. І вось гэта мне разрывало просто мозг. Такі, а чаму ён туды кідаў? Што гэта за просто 500 IQ вораг? Так, ну адвёрткай мы гэта можам адчыніць. Now where is that safe? Так, павінен быць сейф. Атака на меркавы. О, апгрейды для зброі. 29 штук. А што для арбалета у нас ёсць? Угу. Нацягнуць мацней цеву. 2 стрэлы да перазарадкі. Гэта вельмі важна. Гэта вельмі моцная штука. Вось гэта смешная.
Балты, якія трапілі ў ворага, будуць прывабліваць кулі, якія праляцяць міма іх. То бок, ну, типу, магнітныя балты. Ну, гэта смешна, але ну, патрабую больш. О, приколдесны апгрейд. У апгрейдаў ёсць, карацей, свая наратыўная частка, дзе Алан Вейк распавядае, што карацей, Алан Вейк перапісвае ёй гісторыю для таго, каб яна могла карыстацца апгрейдамі. Цікава. Ладно. Сувенірная лаўка. Што у вас тут? Што прадаеце? Ага, сейф з паролем. Што у нас тут? Нататачкі. Вітаю, Ілмо. Так. Зноў атрымаў гэта самае паведамленне. Злое паведамленне ад бацькоў. Так, from her parent about наконт таго, што яе дачка тыркала ў вока адной з сувенірных пуку. Я не ўпэўнены, што гэта такое. Чай ўсё нешта фінскае. Так. Чыя была цудоўная ідэя прадаваць дзіцячыя пластыкавыя нажы у парке гэтых самых, я не ведаю, Amusement парк. Ну, ось як яго перакласці, па тыпу у парку на тэму кавы. Чыя была ідэя? Добра, яна была твая. Джеф, мне патрэбна яшчэ адна Moose Favor. Ну, карацей, не ведаю нават гэта перакласці вам. Муз гэта алень, ну не алень, а лось, нешта такое. І як гэта? Дапамогу, карацей, патрэбна. Я не ведаю, мне нешта ўвогуле з перакладам сёння вельмі складана. У Мочы было ўсё ў парадку, ён нават атрымаў зяючую ветэрынарную справаздачу, і потым бам, яны сказалі, што гэта была харт-атак, як яно. Ну, карацей, калі сэрцам дрэнна стала, я забыўся, блин, мне словы ніяк не ідуць, я толькі читаю па-ангельскі, і ўсё, мне застаюцца толькі ангельскія варыянты ў галаве. Я не вінавачу цябе, але не вінавачу цябе, магчыма, у яго проста быў, ну, дрэнны, ну, праблемы былі з сэрцам і так. І ніякай вытрымкі да стымулянтаў таксама. Мы кажам дзецям, што Моча зараз на невялічкіх вакацыях, але я магу... Мне вельмі патрэбна твая дапамога як мага хутчэй, каб падтрымліваць канцінюіці. Ну, па тыпу, што? Я не зразумеў, што ён спрабуе зрабіць. Я так разумею, гэта як... У іх быў, ну, лось, ну, я не разумею, у іх нейкая жывёлка была, Моча, ну, і ўсё. Жывёлка нешта здарылася, ветэрынарам сказалі, што ўсё парадку, а потым яна памерла, ну, вось эта жывёлка. Потым ён якраз такі, можаш, калі ласка, дапамагчы, мне патрэбна вось твае лялькі нейкія, там, ну, можа быць, дзіцю даць, я не ведаю, я не ўпэўнены. Цудоўна, нам яшчэ пароль патрэбны. Навошта ты зноў змяніў пароль для сейфа? Я думаў, што гэта было даволі проста. Lookout Fixer Supplier. Хто нашкодзіў табе? Чаму ты такі параноік? Супакойся, гэта проста. Tracker Lookout Cleaner. Бачыш? Гэта не так складана. Так. Мне падаецца Tracker Lookout Cleaner. Tracker Lookout Cleaner. Як гэта павінна працаваць? Tracker Lookout Cleaner. Это альбо з іх, ну, у краме нешта, па тыпу кошт іх тавараў, нешта такое. Команда. Так, навіны тыдня. Памятаеце, каб прынесці свае формы на аўторак
Приведи свою собаку до кавы. По типу, есть приведи дитё на працу. День не приведи детёнка на працу, а тут их ты самое, приведи свою собаку до кавы. The photos have stickers on them. Есть стикеры. А, вось оно. Я бачу. Прибіраншик. Так, гэта людзі, якія працуюць тут. І нам патрэбна зараз аднесці. Чакайце-ка. Якая там нататка яшчэ раз? Трекер, лукаут, клінер. Так, трекер. Гэта можа быць. Ну, дакладна, клінер гэта будзе прыбіральшчык. І ў яго 6 гэтых самых каверных зерня на яго партрэце. Гэта значыць, што апошняя лічба нашая 6. Лукаут. Гэта той, хто... Ну, просто лукаут можа быць хто заўгодна. Там, ну, я нашу все пры... Трекер той, хто сочыць. Так. Ну, по типу, сошить пераследуе, скажем так. Знаходзіць сляды, вось такое. Лукаут гэта той, хто прыглядвае. Але ў нас ёсць наконт прыглядвае. Гэта можа быць ахова, Джонас. Ёсць Робін, якая по типу назірае за паркам, просто, ну, по типу ходзіць по парку. Ёсць яшчэ аператор поездак і просто прыглядальшчык за гэтым самым. За машинамі. Ну, карацей, той, хто падтрымлівае ўсё ў парадку. І атрымліваецца, у нас ёсць трекер. Трекер гэта хутчэй за ўсё, ну, я бы даў ахоўніку, так? Тады атрымліваецца па такой логіцы. У нас ёсць 4, 6. Ну, па такой логіцы. Але яна тут шмат варыянтаў. А каточка? Ну, а каточка таксама. Не, каточка можна любы дзень праводзіць. Сабаку толькі ў поўны дзень у годзе, а каточка кожны дзень. 4, 6, 6. Неправильно. Ну, в принципе, я не здзіўлены. Так, давайте, можа, зойдзем у думкі сагі, бо ў яе нешта там набралося. Так. Хованкі культа. На тэрыторыі Вотары знайшлі. Мне падаецца, падказка будзе зараз ад профайлінга, то бок, ну, ад думак гэтых братоў, і гэта значна спрасціць задачу, але мне цікава, ці можна гэта разгадаць без, ну, чагось дадатковага. The most caffeinated place on Earth. And yet nobody's here to help me get that key. Нікога тут няма. Ось ён ключ ад парка. І мы зараз набраліся тут рознага. Ключ ад парка унутры ёсць. Ну, гэта мы ўсё, што цікава, мы гэта разабраліся без дапамогі. Як трапіць унутр? Патрэбна адвёртка. Гэта мы ўжо зрабілі. Using screwdrivers to break into gift shops isn't exactly standard procedure. Так. Ключ у парку. Вось сюды. Якая камбінацыя ад сейфа. І вось яна. Стикеры. Дашка і давайте полностью. Я так разумею, з-за таго, што гэта момант сюжэтны, і нам ад нас не абавязкова самому, як гульцу, гэта разгадаць. А нам просто дадуць адказ, калі мы зберем дастаткова падказак. Так? Яшчэ адной падказкі не хапае. Быццам бы. Ну, гэта... Ну, реально, можа, мне патрэбна яшчэ нейкі кавалачак сабраць інфармацыю, каб гэта аб'яднаць. Просто я так магу і падабраць. Так, дакладна, профайлінг. Забыўся, выбачаюся. Я збіраўся яго выкарыстаць і забыўся. Профайлінг дазваляе залезці ў думкі людзей, нават калі даведацца нават тое, што, ну, вы ніяк не можете ад іх даведацца. I need to open the safe. What's the combination? If you
People hate the puzzles, Zulmo. Why not just use keys? People love the puzzles, Yaku. Only very smart people can think up good puzzles. Just look around and you will find the answer. Dedicated staff will be rewarded. The combination to the safe is somewhere in the gift shop. Ну, гэта яна зараз даходзіць да таго, да чаго і мы дайшлі, ў прынцыпе. Але давайте тады... Мне просто цікава, вось, зараз. А калі мы самі здагадаемся, які пароль ад сейфа, то гульня нас I узнагародзіць bet чым-небудзь, Elmo's альбо the не? kind of guy who likes Sudokus. Угу. Так. А, ну сам код нам не дае гэта. Сторонки манускрипта. А атака на Coffee World. Бачце, але у нас няма ўжо як бленд, ну, сумесі Bright Falls. Она выбачылася перад гэтымі самымі кліентамі. Я просто прынясу штосьці з гэтых самага, ну, з сховішча, неяк яно. Блин, усё, у меня толькі ангельскія словы зараз у галаве, што вы за кабзда. Больш кавы прыйдзе, хутка будзе больш кавы. Яна прапанавала паездку на перкалатары, пакуль яны чакалі. Яна прайшла міма Ілмо, які стаяў каля эспрэса экспрэсе. Улыбайся, Анна. Кофе, сусвет кавы, гэта ўсё наконт усмешак. А усміхайся, Анна. Сусед кави, все на конту. Анна кивнула. Усміхнулася. Яна усміхалася, пакуль її твар не забаляў. Анна спынілася ісці. Зразумела, што яна стаяла каля Хуатарі, колодзежа Хуатарі. Магчыма, проста задумалася. Яна так падумала. Яна збіралася ўжо ісці, але нешта ў калодзежы зачапіла, ну, зачапілася ёй, ну, трапіла ёй у ока. Быццам бы тень перасунуўся ў цемры. Она была overcome, ну, яе пераадолела верцігу. Верцігу я не памятаю, што гэта такое. Я нешта не адолеваю сёння ангельскія тэксты, яны не даюцца. Головокружение, ось. Перадолела головокружение. Наадварот, головокружение перадолела Анну. Сусвет пахіснуўся, і потым яна пачала падаць уніз, глыбей у шахту. Цемра ачынілася перад ёю, каб забраць яе. І вось яна так стала, ну, яе забрала ў выніку. Халера. На Hollow Knight отправляется 9500. Дякую, вялікі тэнчык. Так, у нас есть, ну, у прынцыпе, інтуіцыя это нам подказала тое, што мы так ведалі. Давайте зноў вяртаемся да пазла. Так. Дзякую вялікі Томасу за сканчэнне першага года у сусвеце кавы. Як звычайна, я на гэтую... ну ты атрымліваеш каву за тое, што прапрацаваў тут, добра. Так. На жаль, перкалантра зараз у гэтым самым, у ремонце. Але не бянтэжцеся, мы яго адрамантуем як мага хутчэй. Ну так, давайте. Прыбіральшчык дакладна гэта, ну, прыбіральшчык, так? Тут пытанняў няма. Апошняя лічба 6. Хто ў нас будзе... Давайте тады, у нас дагэтуль была 4-6-6, давайте 4-1-6. Вось такую камбінацыю паспрабуем. Там ёсць яшчэ той, хто назірае за просто працай. 4-1-6. Не яно. Ну, шастерка 100%, тут як бы там уголі варыянтаў няма. 4-1-6. 4-2-6 ёсць яшчэ камбінацыя. Я, може, помиляюся вельми моцно? Ні? Ні, ну. Зараз знайдемо. 100%. Пу-пу-пум. 4-1-6 ми поспробували, 4-2-6.
Тады атрымліваецца, ну, больш плюс-мінус падыходаў мы спрабавалі 4-6-6, 4-1-6, 4-2-6, так? Тады, ну, у нас просто ёсць две ролі, якія плюс-мінус незразумелыя. Там роля ёсць трекер, лукаут, клінер, так? Трекер той, хто пераследуе. І я думаю, што гэта ахоўнік. Але трекер гэта можа быць якраз такі вось гэтая жанчына, якая, ну, абыходзіць парк. Так. Таму вось яна няхай Робін будзе. То бок 2, 4, 6. Давайте паспрабуем. 2, 4, 6, потым вось, ну, іншая камбінацыя. Просто ў адваротным парадку. 2, 4, 6. Не яно. Тады 2, 1, 6. Не яно. І 2, 6. Не, пачакайце-ка. Так. 2, 6, 6, не? Не, я нешта пераблытаў. Добра. 4, 1 мы паспрабавалі. Што у нас яшчэ можа быць магчымае? Lost and Found. Не, ну гэта 1 у любым выпадку. Тут як бы мы два варыянты. Мы тут, калі спрабуем одну лічбу, мы адразу некалькі варыянтаў закрываем. 2, 4, 6 я паспрабаваў. Он паспрабаваў. Давайте яшчэ раз. 2, 4, 6, 2, 6, 6 паспрабаваў. 2, 1, 6 паспрабаваў. Два, 4, 6. Ну, не, спробовал. Блин. Какие увогуле лічбы так-то есть? Есть лічбы 1. А што, калі гэта складанне і пазл? Не, я сумняваюся, што на пазл, які у пачатку, ну, як бы частка сюжэта будзе вельмі складаны пазл будзе рабіцца. Просто вось гэтыя кававыя, ну, блин. Не, я занадто ускладняю сам сабе. Раптоўна. Я не разумею, што ад мяне ожидае. Ну, як бы я разумею сэнс пазла, але ў мяне не складваецца нешта. Трекер. Хто ў нас можа быць пераследаваць? Той, хто аглядае проста тэрыторыю, той, хто знаходзіць згубленыя рэчы, можа быць той, хто знаходзіць згубленыя рэчы. Lost and Found. 1. Давайте далей усе гэтыя камбінацыі просто з адзінкі пачнем. Таму што я упэўнены толькі на конт 6, ну, апошняга, то бок шасцёркі. 1, 2, 6, напрыклад. Так. 1, 4, 6. 1, 4, 6. О, 1, 4, 6. Гэта Lost and Found, ну, по типу... Now to find the clicker and the cult. Так. Зараз трошки дам вам як это. Нагадаю, што у нас адбываецца. Асабісце, калі мы атрымалі ключы, Сага спрабуе трапіць. Вось зараз мы атрымалі ключы ад трэйлера, які, як сцвярджаюць мясцовыя, належаў калісьці ёй. Але яна тут ніколі не жыла. Ніколі. І мясцовыя сябе паводзяць так, быццам бы яна заўсёды тут была. Ну, яна проста з'ехала адсюль. Справа ў тым, што хутчэй за ўсё гэта, ну, амаль 100%. Гэта цёмная рэальнасць, цёмная прысутнасць перапісвае асяроддзе. І за гэтага мы атрымліваем такую дзіўную сітуацыю. Вось, з-за таго, што перапісваецца асяроддзе. О, 2 балты. Перапісваецца асяроддзе, і такім чынам у нас атрымліваецца, і мы спрабуем трапіць у трэйлер, у які мы ніколі не былі, але ён як бы наш. І на старонцы Алана Вейка было напісана, што там знаходзіцца клікер, а клікер гэта зараз сам вельмі важная рэч. Дзякуючы ёй мы можам неяк пераадолець цёмную прысутнасць. Пачакайце-ка. Яшчэ адзін прадмет. Ножык, ось гэтае пуко. А дзе гэтыя ножыкі? Пластыкавыя. Я зараз збіраўся ісці, але мне зноў... вось яны. І што мне з імі зрабіць? Вось. Типу ножыкі ёсць пластыкавыя? Я не ведаю. Я зрабіў усё, што мог.
Блін, колькі ж у мяне ўсяго? Што ў першую чаргу трэба, ну, як бы выкарыстоўваць? Давайте так вызначымся трошкі. Каб вызваліць трошкі месца, карысней карыстацца арбалетам, у яго шмат займае. Яшчэ трэба кінуць вось гэтую штуку. Ось яе. І пажадана флаер кінуць. Так што возьмем яе, кінем адразу. Але іх карысней на групу ворагаў выкарыстоўваць, а не так. Ой, не то. Добра. Галасаванне скончваецца праз гадзінку, менш, чым праз гадзінку нават. Так што паглядзім, во што мы будзем гуляцца. У нас, у прынцыпе, там усе варыянты, яны даволі блізка адзін да аднаго. Зараз, на жаль, на першым месцы у нас усё яшчэ Disco Elysium, на другім, як перакладаць гульню. Так. На трэцім месцы Fantastic DayZ, на чацвёртым Devil May Cry, на пятым Hollow Knight. Опа, воўк. Ой, блин. Ты жывы пасля гэтага? Астатнія ворагі звычайна паміраюць пасля гэтага. Стрэлы ж яшчэ можна і падбіраць. І калі так, то моя страла павінна была захраснуць. А, не, пачакайце-ка, адна захрасла ў ім, а другая... Куды яна падзелася? Добра. Ну, одну забрали хотя бы. Что у нас тут? Малюночки, цудоўно. Засвет кавы. Что у нас яшчэ ёсць? У нас ёсць неабавязковыя лакацыі, якія таксама, блин, усе жадаю праверыць. Мы там можам у парк трэйлераў адразу накіравацца, але ж, ну, вы ведаеце мяне. Карацей, мы зараз пойдзем да рыцараў. Ні халера мы не дойдзем да трэйлера гэтага. Оп. Арбалет. Ворогаў не бачна. І мы... Так, калі вы спытаеце, майор Сеттер будзе адказваць. Тут нейкая па тыпу выбары нейкія адбываюцца мэра. Але нам яны неяк настолькі побаку. Яны ніяк у сюжэце не ўдзельнічаюць. Моча, гэта вось рэальна лось. Ну, просто реально лось. То бок зараз ужо зразумела. Так, інфармацыя пра мочу. Ну, добра. Не вельмі цікава. Мне просто цікава было, што за жывёлка. Тут у нас... Оп, трошки. Лячэнне. Так, гэта павінна быць шлях да... рыцарей, так? Вось і гэта самае. Калодзеж, каля якога была Анна. Легенда кажа, што ў гэтым месцы жыве злосны водны дух Накі, які прываблівае людзей да іх магіл. Водных магіл. Пры гэтым водных названа, як назва пасёлку, Вотарі, таму што называецца гэта паселішча. Ну, гарадок. Так, у раннія дні гісторыі Вотарі гэты самы калодзеж тут быў там, дзе Ілмарі Хутарі хаваў целы сваіх ахвяр з дапамогай свайго брата, Якупі Хутарі. Толькі пасля таго, як Ілмарі забіў свайго уласнага брата, іх учынкі сталі вядомыя ўсім. Але ці было гэта вар'яцтва альбо дух Накі захапіў Ілмарі, які прывёў яго да забойства, як ён сам у гэта верыў? Ці больш у гэтым калодзежы, чым проста падаецца з першага позірку?
На жаль, я паглядзець туды не магу. Окей. Вельмі бяспечна. А вось яны рыцары. Толькі працаўнікам можна сюда. Must be locked from the other side. Добра, зачынена. Вось і схадзілі да рыцараў. Это будзе наш скарот, потым вернемся сюда. Так. Там вораги, два ворога ходят. Давайте выйдем на локацию, где будет зручнее за ими змагаться. Ось тут. Я их сустрену. До речі. Сюда кто-нибудь иде, не? Вы там что, передумали? Вы можете прийти сюда, не? Ну, я бачу, они там патрулюють. Вось стопудова, калі я пачну займацца гэтым замком, хованкай, яны сюды прыпруцца. Так. Так, ну это просто ходит навокал. Ну ладно, нехай. Another cult stash. Яшчэ одна. Што хаваецца за усмешкай? Так, што хаваецца за усмешкай? І вось зараз я павінен... Ой, блин. Это 100% патрэбна вось зараз ісці і забіраць гэтае... Не ведаю. Нататку гэтую аўдыо. Цудоўна. Да блин. Продзёбалі трошки патрону, ну ладно. Але першы выбух быў прыгожы, мне спадабалася. І зноў жа ачыўкі такія пазітыўныя, зусім просто вельмі адпавядае таму, што адбываецца. Так, ідзем зараз за вось гэтай усмешкай. Тое, што там, што хаваецца за усмешкай. Там гэтая усмешка ёсць, а за ёй была вось касета, якую мы чамусьці не маглі падабраць. Я могу зараз забрать тебя? Не могу. На что тады? Что ховаецца за усмешками? Нам патрэбны 3 лічбы, так? Так я уже стрелял у яе. А все, не холера. Ты что-нибудь скажешь, просто кроме того, как смеешься? Просто там літаральна вось гэтая кава показана. Давайте просто... Ой, не то. Ну, яны не выглядаюць, як іх можна разламаць, так? Ой. Так. Што схавана за усмешкай? Блин, а што тады? Можа не тут тады? Усё ж таки, можа я не зразумеў. Нешта больш простае. Што хаваецца за усмешкай? Трэба прыглядзецца яшчэ раз, што там на ім намалявана. Таму што такіх тут даволі шмат. Ну, напрыклад, крама з сувенірамі, яна таксама як бы з такім жа сімвалем. Але там на сімвале, ну, намалявана на хованцы гэтай. Зараз. Я магу наблізіць? Вось он. Вось он па тыпу стаіць, вось гэтая кава. Што хаваецца за усмешкай і быццам бы за ім арка ёсць нейкая. Толькі такога я не бачыў. Вось у чым прыкол ДС. І звычайна дагэтуль. Яно было вельмі, ну, блізка ўсё. То бок нават калі ёсць нейкая хованка, то яна, ну, коды ад яе літаральна вось вельмі блізка. Так. Эспрэсо экспрэс. Тут поблізу.
Ну что, ты запустишься так само, так? И вороги з'явятся. Опа, тут лічбачки ёсць. Тут лічбачки ёсць. Хто хаваецца за усмешкай. Тут і одна адламаная, так? Іх усяго 8. Асаблівасцей ва ўсіх іх не бачна, яны ўсе аднолькавыя. 5, 4, 3. Можа, трэба запусціць гэтую халеру? Яна не працуе. Ну і тут ні халеры няма. Хто хаваецца за усмешкай. Ну, як бы зразумела, нам патрэбна знайсці вось такі твар з аркай, і мы павінны трапіць неяк за гэта самае. Ну, якраз таки паглядзець за гэтую усмешку. Усё проста. Як бы логіка зразумела. Не працуе. В принципе, логічна. Просто вось самае непрыемнае можа быць, што калі гэтая усмешка знаходзіцца дзесьці на тэрыторыі вось гэтых рыцараў. Я не бачу нічога такога. Я спецыяльна там падглядзеў. З іншага боку, што хаваецца за усмешкай і арка. Я вось бачу... Так, можа гэта яно? Што хаваецца за усмешкай? Вось яна усмешка, але аркі тут не бачна. Потому что там есть характерная арка. Ключ. Ад хованкі. Пачакайце-ка, гэта там... Там нам пароль не патрэбна ўводзіць? Гэта яно і ёсць? Пачакайце-ка. Это можа быць яно. Бо я думаў, што там пароль. Ну, мне лічбачкі патрэбны, але не. А, не, сапраўды, гэта замок без гэтага самага. Без пароля. Мы просто забіраем. Яшчэ стрэлы. Яшчэ патроны. І ў мяне месца пакрыху скончваецца. А і гэта я улічваючы тое, што я выклаў частку рэчаў. Так, што у нас у парку засталося дагледзець? Мы эспрэса-экспрэс, мы туды не граем, ну, ён не працуе. Гэта самае, у воркшоп рыцараў мы таксама трапіць не можам, ну тады нам застаецца толькі, ну, рэальна мы ўжо ўсё глядзелі, нам застаецца толькі ў парк трэйлераў высці. Ну, ідзем у парк трэйлераў тады. Гульня нас прымушае праходзіць сябе далей. Парк трейлераў. Білеты. І вось на дарогу ўвогуле выхад, так? Так. А што калі мы выйдзем трошки паспрабуем назад выйсці? Ну, гэтая дарога заблакавана поўнасцю, там размыла. Але цікава паглядзець, што тут ёсць. А што тут ёсць? А, ну гэта яшчэ адзін выхад з парку альтэрнатыўны. Як бы тут два бакі можна пайсці. Опа, каменчыкі. Дзесьці павінны быць ланчбокс. Трэба толькі уважліва паглядзець. Гэта каменчыкі заўсёды каля ланчбоксаў, звычайна. Ну не можа быць, каб не было ланчбокса паблізу. Няўжо. Больш проста нічога няма. Ну, тут як бы не тое, каб куды ісці. Так, мы блізка каля маяка. Там на гары дзесьці зверху знаходзіцца гэты парк трейлераў. Туды нам і патрэбна. Вось. Магчыма, гульня прымусіць нас яшчэ зрабіць кола. Паглядзіце-ка. Масток пракінулі. Што за халера? І машыны ўсе праехалі. То бок, пакуль мы абыходзілі гэта ўсё, каб вы разумелі, тут масток пабудавалі. І ў выніку ўвесь... Мы, каб вы разумелі, ось тут мы пайшлі туды. Так? І мы доўгі-доўгі абыход скрозь лес, каля вось той вышкі радыё, праз парк, разлічэній.
Давайте-ка. Як ён? Як ты будешь? Есть у нас пераклад на такое? Amusement Park. Amusement Park. Парк атракцыёнаў. Вось. Імгненныя фіны. Ну. Чмурэлі. Ну просто, як бы я мог з таким же поспехом просто пачакаць. Ну, выбор не застаецца. Ідзем далей просто ўздоўж дарогі. Што цікава, вось мне накідваюць шмат патронаў, набояў. У мяне іх уже да халеры. Я не магу... Я іх выкарыстоўваю менш, чым мне іх накідваюць. А вось батарэек ўсё яшчэ абмежавана. Вось маяк. Парк трэйлераў. Што у нас тут атрымліваецца? Вось уваход у парк трэйлераў, там ёсць яшчэ сцежка. І, дарэчы, тут можна дайсці... Давайте, пакуль мы не пайшлі яшчэ. Вернемся ў парк атракцыёнам, скончым з імі. Я тады гештальт закрыю. Не буду клапаціцца на гэтую тэму. У воркшоп рыцараў гэтых трапім. I Так. need something to cut this. Трэба болтарэс нейкі, каб зрэзаць. Ось, по типу рыцары. І тут ёсць, дарэчы, адзін культыст, што цікава. У Атарі забілі сваіх ахвяр з ножом Пукко. І тут павінна была быць маска. Глядзіце, мне патрэбна, атрымліваецца, я бачу, тут быццам бы не хапае кавалкаў. Тут не хапае маскі, а ў руцэ ў яго павінен быць нож. І нож Пукко у нас ёсць. Ну, я веду, дзе ён. Просто гэта як бы пазл на потым, я так разумею. Давайте адразу з карот гэта адчынім. Оп. Гэта дакладна, хутчэй за ўсё, сюжэтная рэч, якая на потым па выглядзе. Я просто думаю, можа... О! Ой, блин, продёбал. Ну, шоу мясцовае. And another lunchbox. Дзе? У сэнсе? Яна пабачыла ланчбокс, я не пабачыў. А, вось ён. Так. Магчыма, гэта так прыемна быць героем гісторыі. Шчыра, я трошкі зайздрошчу. Я бы жадала, я не ведаю, хто гэта. Я бы жадала быць протаганістам. Ну і ўнутр мне не трапіць без болтарэза. Ну і атрымліваецца вось яно, як бы. Лакацыю я адчыніў. Яна ёсць, але і сэнсу ў ёй як бы няма. Таму што яна хутчэй за ўсё сюжэтная. Добра, ну хоць з гэтым пытанне закрылі. І дайшлі... Вось он парк трейлераў. Што ў нас там? Мы дагэтуль Пачакайце-ка, а куды падзелася? Я ж сюды складваў рэчы. Няўжо? Там же казалася, што... Ну, нам казалі, што любая рэч, пакладзеная ў стэш сюды, яна будзе, можна будзе забраць у любы момант. Просто у мяне ёсць тое, што мне не зусім патрэбна. Вось, напрыклад, гэта я перасунуў адну такую сюды. Няхай тут ляжыць, бо месца скончваецца. Яго не бясконца далёка. Ну да ладно. У астатнім, у прынцыпе, мне падавалася, я складываў лячэнне. Альбо гэта было за Алана Вейка, я вось не ўпэўнены. Просто калі я складываў рэальна за сагу, тады гэта падстава. Это вельмі непрыемна, гульня. Потому что гэта значит, што я павінен вярнуцца туды, у лес, каб... А ёма, яшчэ гэта.
каб яе то адтуль забраць. Блин, вось зараз іх 2. І што мне з імі рабіць? А давайте просто актыўна імі пакарыстаемся. Просто 2 спалім. Альбо, можа, калі месца будзе скончана. Просто, блин, я набіраю рэчы, які мне не патрэбны. Так, мэр Сеттер не боится быть задавать... не боится жорсткіх пытанняў. Ось. Дарэчы, мне падаецца, калі я націскаю на іх, гэта я збіраю промо гэтыя. Mayor Setter is not afraid of the rough questions. Яны ў мяне быццам бы таксама дадаюцца там у маю справу. Навошта не разумею, як гэты мэр увогуле звязаны з усёй гісторыяй, чаму яно мне гульня пакраху падкідвае гэтага. У парке трэйлераў я павінны... Што я шукаю тут? Тут павінна быць трэйлеры, які калісьці належаў саге. Насамрэч не, такога ніколі не было, але цёмная прысутнасць ужо перапісала рэальнасць так, што мы быццам бы тут жылі і у нас тут быў свой трэйлер. Які яшчэ нюанс? Мы там сустраемся з культыстамі, так што зараз будзе шмат культыстаў. І што мне для гэтага патрэбна? Мне патрэбна максімальна... Не ведаю. Не ведаю, што мне патрэбна. Насамрэч, пайшлі. Просто пайшлі. Ось. It's in the rain. Must not drink the water or take a bath ever again. Moonshine. Only drink the moonshine, brother. Don't look like cultists. На культыстаў не падобнае. That's not helping. I don't feel like myself. Don't know how to fight it. We're too old now. Excuse me. I'm looking for the Anderson trailer. What? Sweetie pie, right on time. Like we were just saying, it's not true. The lies to hurt you and make you weak. Don't believe a word. They believe because deep down, they want to be told what to think. We're different. Rebels! You must stop it before it turns real. Don't be part of the story. Make the story. Stop the hell of it! These old drunks don't seem affected by the horror story like the other locals are. Do they know what's happening here? How do you know about the story? Same as you, of course, sweetie pie. We are family. The Andersons. Vikings. Gods. So good to finally see you, Saga. I am your great uncle Odin. And this is your long-lost Murfar, Thor. Sarasota. He is your grandfather, and I am the All-Father. Just as crazy as everyone else. Окей. Just as caught in it. I need to stay focused. Добра. I need to check out the trailer. Глядзіце, якая справа. Яны ўпэўнены, што яны нашыя, ну, караце, што гэта дзед і наш там дзядзька, карацей. You can come see us anytime at our resting place, Valhalla Nursing Home. Добра, а дзе ваш гэты дом? Іх таксама іх альбо перапісала ўжо. Глядзіце, якая справа. Яны выглядаюць так, быццам бы яны змагаюцца, як бы это не выглядала, з цёмнай прысутнасцю, два алкашы. Але справа ў тым, што яны шчыра ў гэта вераць, і іх, ну, трошкі свая абсурднасць іх трошкі перабівае мару.
При гэтым усё яшчэ цёмная рэальнасць іх, цёмная прысутнасць іх перапісала. Яны ўпэўнены, што яны нашыя, ну, як гэта, родзічы, карацей. Your name is Anderson? Same as you, kiddo. Thor Anderson, Odin Anderson, the old gods of Asgard. That's our band. You are Saga Anderson, god damn it! A Viking goddess! I like the sound of that. Thor, Odin, Saga. All Norse inspired. Plus the same last name. Coincidence? Карацей, яны Did the быццам бы... horror story change their names to match mine? Справа якая? Яны... Я не памятаю, якое сапраўднае прозвішча у Сагі, па-моему, Андерсон, насамрэч. Дык вось якая справа. Атрымліваецца, што яны сцвярджаюць, што яны Тор Андерсон, Один Андерсон, наадварот, Тор гэты чал, узет алкаголь, алкаш, гэта Один Андерсон. І Сага Андерсон, я шчыра не ўпэўнены, што у гэтай самай, у скандынаўскай міфалогіі па Саге Андерсон, але можа проста Сага ў сэнсе Сага, як верш, як гісторыя. Ну, карацей, цёмная прысутнасць, хутчэй за ўсё, неяк перапісала іх імёны таксама, каб апавядаць нашым. Сага Андерсон, богиня викингов. Ну, Сага такая, ну, мне падабаецца, неблага. Больш павагі да дзядоў. Гэта Рудзі і Віталь. Хто з іх хто, левы альбо правы? Рудзі хто, левы альбо правы? Давайте вызначымся. Так. Сага Андерсон, так, раз ужо знаёмыя з імі, то трэба пачынаць шоу з Алана. Дык пачакай. У сэнсе, ну, ты маеш на увазе переключыцца на Алана Вейка, просто на Алана Вейка мы зараз переключыцца не можам, бо нам гэтую самую, як яе, вядро патрэбна спецыяльнае, каб перасунуцца. У Тора да барада больш, ён у Рудзі. Добра, вось гэта Рудзі. Приємно познайомитися. Так, ти видиш, де So, трейлер? do you know where the Anderson trailer is? Right behind us. We've been looking after it since you left. Ось він, номер 2. Thanks for your help. Anytime, kiddo. It looks like you two have had a bit too much fun. She sees right through us, bro. She has the power. This calls for a fucking celebration. Our little son Час випить, all grown up and finally home. Sure, we've had a few sips. Just a taste. The famous Anderson moonshine. Oh, nectar. Самогонку п'ють тут. You want some? Одурили. No thanks. Ну, Льовочка так робить з тобою, йо-моє. Ну, Льовочка небезпечна, хайра. Have you seen any strange people in deer masks? Культистов I бачили? haven't drunk enough for that yet. You can see all sorts of wonderful things when you make your way down the bottle. Even more so with just one eye. Okay. Never mind. Добре. Карасці ад іх не тое, каб шмат. А, дарэчы, трейлер патрэбны нам 8. Гэта і ёсць наш трейлер. А далей ўсё астатняе затапіла. Пачакайце, там было адхіленне у маяк. Pressing tango shit is bad for your head. О, тут нешта ёсць. This is incredibly attractive martial arts master. It's me, your brother, Ilmo. I now recognize you, but Ilmo, why are you dressed like that? Deerfest is almost here, Добре. which means we're chopping the prices on all of our custom designed Deerfest parade clothes created by the award-winning team at Kalevala Knights Motorcycle Club, winners of last year's trophy for best. Тобто я не тое, каб штосьці чакаю, насамрэч, што я тут знайду, але чаму б не? Зайшлі ў чужы дом. You're gonna get a cake out of our latest float designs. We've done it all. Deerfest floats. О, written олень. on floats, floats That's a good shaped like deer. things we can't show on television. Our floats are the best way to impress your friends, propose to your partner, or throw shade at an office colleague. And we don't do just Deerfest. Our floats are a perfect gift for weddings, birthdays, bar mitzvahs, or your scenario. Our floats will punch up any Нешта не тое, каб шмат тут.
Ну і атрымліваецца ўсё, парк я думаў, тут будзе здаравенны парк, але тут ні халеры няма амаль. Вось домик яшчэ ёсць. Ой. Усё яшчэ. Нататка. Дарагая маці, дарагая мама, як я абяцаў, я пішу табе зараз, калі мы ўжо засяліліся. У нас усё ідзе добра і вельмі занятыя. Вялікі горад. Джым Джым шмат працуе і атрымаў падвышэнне. Мы будзем святкаваць гэта у новым рэстаране, які Конні нам парэкамендаваў. У Лоры ўсё добра ў школе. Яна she'll have her peak of any college. У ёй атрымаецца трапіць у любы коледж з яе адзнакамі, якія яна атрымлівае. Так ганаруся сваёй маленькай дзяўчынкай. Так, я была занятая обустраиваючи наши апартаменты дома, тренировала тренинг став, тренируючи по типу прислугу, у сенсі, яны там у нейкі, блин, маёнтак переехали, альбо что, купляла новую мэблю. Хто ведаў, што можна знайсці, што добрую знайсці сам Chase Launch, ну, карацей, добрую мэблю, карацей, так будзе складана. Вось добрая ідзея, не бянтэжся наконт нас. Спадзяюся, што ў цябе ўсё ў парадку. Люблю, Меган. Вельмі дзіўна пераехала, ну, літаральна з парка трейлераў у гэты самы, у дарагі нейкі, блин, у горад адразу баханта, нешта. Дзіўна. Добры рагаты хлопчык, так. Нешта я тут аглядаю, але гэта ўсё я зноў, каб вы разумелі, у мяне літаральна перад носам тое, што па сюжэце патрэбна, але я ўпэўнены, што калі мы зойдзем у свой гэты самы, у свой трэйлер, далей сюжэт панясецца. Я вельмі не жадаю прасоўваць сюжэт вельмі моцна наперад. Пакуль я, ну, плюс-мінус не разбяруся тое, што тут ёсць. Тут вядома, тут, дарэчы, лакацыі такія, што да іх можна вяртацца заўсёды. Проста што зараз бяспечней за ўсё іх даследаваць. Ну, калі святло, не цемра, ворагаў няма. Бо я ўпэўнены, што ворагі потым з'явяцца. Яшчэ стрэлы. Балты для арбалета. Ну добра, давайте ў наш трейлер уже пойдем. Reeks of booze. Да, халеры бухла. А, не, у сенсі пахне бухлом тут. І тут да халеры яго. Это яны тут... А, яны сказалі, што яны праглядалі за тым самым, за трейлером. Так. Угу. Нейкі нотаткі ФБР, забойства, дэтэктывы розныя. Did I leave the bureau in this fictional reality? Так, агент Андерсон, нам вельмі шкада за вашу страту. Бюро ведае, што гэта вельмі складаны час для вас. Мы вас можам запэўніць, вы бюро. То бок, ну, бо яна у гэтай рэальнасці яна быццам бы ўжо не з'яўляецца агентам ФБР у гэтай версіі. Мы ведаем наконт вашай страты, і бюро разумее, што гэта вельмі складаны для вас час. Я асабіста магу запэўніць вас, што мы вельмі клапацімся аб вашым дабрабыце і дадзім вам час неабходны для таго, каб восстановіцца пасля гэтай трагедыі. ФБР тут дзеля таго, каб вам дапамагчы. Мы гатовыя, каб сустрэць вас зноў на працы, як толькі вы будзеце гатовыя. Мы вельмі... Нам быў бы вельмі карысны ваш... Як это? Круты розум, карацей. Пранізлівы розум, ваш пранізлівы розум. Так што мы спадзяемся, што мы хутка сустрэнем вас зноў.
Ну, ведаеце што? Ну, вось, па тыпу, у гэтай версіі яна была агентам ФБР і ўжо не з'яўляецца ім. Вось такая вось халера. Але гэта няпраўда. Мы агент ФБР. І з дачкой усё ў парадку. Addressed to me. From years ago. Вельмі стары запіс. Rick Пачакайце-ка. was right. The horror story is changing reality. Тут быццам бы яшчэ адной People's нотаткі не хапае. memories. Камусьці. А чаму тут паказвае, быццам бы тут ёсць яшчэ штуку сабраць нейкую, а няма чаго сабраць? Так, што тут напісана? Washington Power. Так, чек, аккаунт. Трэба аплаціць $48. Якога года? 18-го года. Яшчэ, Сага Андерсон. 6-й Watery Lighthouse трейлер. Так, другі, бла-бла-бла. Яшчэ лісты. This card has mom's handwriting. Ад яе маці. Картка. Віншаванне з гэтым самым. Гэта ад яе маці дасланае для Логан, для яе дачкі. То бок рэальна, як бы, быццам бы мы тут жылі. Рэальнасць ужо перапісана. І быццам бы гэта Everything пакой... here reminds me of Logan. Ну, выглядае так, This быццам could бы be her room. Логан магла бы жыць тут, але яна ніколі тут не жыла. Too personal. Тамная рэальнасць ей пад скуру ўжо пралазіць. Запісы Bright My Falls. newfound relatives. Cozy with the cult of the tree. And that's the clicker. In the hands of the cult, just like the page promised. І вось ён клікер. Carnivala Nights. That's the motorcycle club the Costello brothers are in. I'll take Odin and Tor up on their offer and visit their nursing home. Right after I find this biker workshop. І вось, па тыпу, ужо і газета, якая расказвае пра тое, як памерла яе дачка. No. It's not true. It's just a fucking story. It's not true. Logan's back home. She's fine. Fuck. She's at school. David. Я зараз I'm мужу in the story телефоную. and it's coming true. Wake said Scratch would try and hurt me with the horror story. But he said there's still time to stop this. That he can stop this with a clicker. Hey, this is David. Leave a message. David? Is Logan okay? Call me back as soon. Mulligan? What the fuck? Hey! Stay where you are! Mulligan is a cultist? What the fuck is going on here? Я згодна. What the fuck is going on here? Муліган напереді. Thornton too? І God Торнтон. damn it. Быццам би шерифи And now усе. they're all taken? Так, давайте-ка. Оп, заховаємося. Бляха. Гульня, якого хера? Ух. Я, блін, ну на інвентарі колупався ў гэты момант. Ось, яны у гэты самы воркшоп той пайшлі, у якім я быў. На яго ліхтарик не працуе чамусьці. Стой! І вось ён знік. The headline about Logan wasn't real. Don't think about it. The cult has the clicker. Get it? Fix this. Ей, хлопці. Блін.
Яны там здаравеннага аленя будавалі. This is the workshop from the photo with the cultists. This is where they had the clicker. If it's still here, I need to find it. Лікер усё яшчэ можа быць тут. Лікер гэта штука, якая дазваляе разганяць цемру. Яна дазваляе забраць святло з аднаго месца і перасунуць у іншае. Такім чынам ты можаш адганяць цемру і як бы прымушаеш яе адступіць. Культыста тут паўсюль. Яшчэ адна старонка. Так, але гэта вось гэта якраз такі культысты, гэта тыя, па-мойму, дапаможнікі шэрыфа, якіх мы сустрэлі ў самым пачатку гульні на расследаванні. То бок яны з'яўляюцца культыстамі, альбо сталі імі пасля таго, як сусвет быў перапісаны, альбо ну іх проста спачатку яны іх забралі, вось яны сталі гэтымі ценямі, а потым яны сталі быццам бы культыстамі. Стой там. Так. Стой, дзе стаіш. Форма выйшла з цемры насупраць дапаможніку шэрыфа Мулігану. Торнтон таксама, ну, як гэта, doubled-over, ну, карцей, блин, зараз не ўспрымаў, у мяне нешта ўвогуле блытаюцца думкі, пачаў кашляць. Кавалак пастрамі застраў яго ў горле. Давай, мудзіла. Муліган пачаў страляць. Так, Торнтон дастаў пастрамі са сваёй гэтых самых, ну, дыхальнай трубкі. Адкрыў агонь са сваім калегам. Пачвара упала. Яны працягнулі страляць. Адчуванне дамініравання. Гэта быў культ дрэва. Не аднаго дрэва, а цэлага леса. Сакрэтныя веды ў масцы аленя. Апошняя лінія абароны. Атрымаем мудзіла. Брайт Фолз. Найлепшая ў Брайт Фолз. Так. Яны працягнулі, выцягнулі свае ліхтары. Жах. Гэта была Моніка з Такл Шоп. Не ўпэўнены, што такое Такл. Так, невінная жанчына. Пастрамі Торнтона выйшла зноў. Ну, карацей, яны сустрэліся з забранымі вось гэтымі. Асталося 6 аленяў. Вось цікава, што будзе, калі іх усіх сабраць. Так, ну і пакуль мы тут, давайте хутенька справы нашыя аб'яднаем. Ланчбоксы ў вотары. Яшчэ хованкі культа, таксама ў вотары. І яшчэ у нас інфармацыя па культу. Стральба ад Мулігана. Гэта у нас... Куды гэта можа пайсці? Культ з кесцем працуе, надпісы. Хто ўдзельнічае? Муліган і Торнтон. Магчыма, частка культа. Фота з культыстамі вось гэтага Одзіна і Тора. Не абавязкова яны члены гэтага культа, але маюць дачыненне. Акты і вымысел. У нас цэлы набор гэтага. Паралельная рэальнасць, якая тут будуецца. Што нам вядома? Быццам бы дачка патанула. Так. Маё жыццё ў вотары. Не, пачакайце, у чым праблема? Вось Логан. Типу, як яна тут. Яна адразу наверх наклала сваё, па типу, Логан не памёрла, гэта не можа быць праўдай. Лісточак ад маці, Логан. Надпіс. Быццам бы нам даслалі. Гэта маё жыццё ў вотары. Бо мне тут дасылалі рознае. Быццам бы мяне звольнілі з ФБР. Быццам бы вось гэты чэл з'яўляецца маім дзедам. Прадзедам нават. Не, пачакайце-ка.
двоюродным гэтым самым дядькам і ёсць і дзед яшчэ. Яна як перакладаць гульню отправіць 1000. У нас застаецца менш за 7 хвілін да канца галасавання. І пасля гэтага мы вызначым, хто у нас перамог. Давайте-ка я зараз там нешта мне полезла ў бок, але я спрабую паглядзець у нас у спіс лідараў. У спісе лідараў зараз на першым месцы, як перакладаць гульню 35700, літаральна па-за ім Disco Elysium 35500, на Fantastic Dizi 33200, на Devil May Cry 31000 і апошні ў пяцёрцы Hollow Knight 30500. Ось. У нас яны ўсе даволі блізка, і насамрэч ёсць магчымасць перамагчы любой. Ну, першая пяцёрка дакладна там можа спакойна прарвацца. Вось, калі хтосьці прытрымаў балаў таму, сачыце на Fantastic Dizi отправіцца 100. Сачыце, застаецца менш за 7 хвілін. Я там зараз буду разбірацца з гэтымі файламі, пакуль у нас галасаванне не скончыцца, каб даць часу. Так, Один, куды гэта тады прыткнецца? Ну гэта ж нам нашае жыццё. Чаму гэта не лічыцца нашым жыццём у Вотары? Ну добра. Сувязь з Тором і Одинам. Тор і Один маюць тое ж самае прозвішча, што і мы. Але яно не такое прозвішча рэдка. Тор, Один, Фрэя, Сага. У нас усіх ёсць... А калі ўзнікла імя Фрэя? Ні разу ж не ўзгадвалася. Маці, можа, я? Маці ніколі не казала наконт сваёй сям'і, то бок гэта кладзецца ў момант, які можа быць тэарэтычна магчымым, то бок гэта Тор і Один тэарэтычна маглі бы быць існаваць такія. А Fantastic Dizi отправляецца 2500. Дзякуй вялікі. Глядзім, што у нас зноў жа яно полезла там уверх. Fantastic Dizi зараз на першым месцы 35800. Як перакладаць гульню трапіла на другое месца 35700 і літаральна па-за імі Disco Elysium на трэцяе месца. Так, маці ніколі не казала наконт сваёй сям'і, та бок яны верагодна могуць быць. Альбо можа маці клічуць Фрэя, я можа не вельмі уважліва чытаў. Як перакладаць гульню адправляецца яшчэ 500. Застаецца менш за 5 хвілін. І, дарэчы, нагадваю, што тое, што вы бачыце на стрыме, таймер, ён не зусім супадае з дакладным часам, бо зноў жа ёсць затрымка, і ў кожнага з вас яна будзе рознай. Таймер скончыцца і галасаванне скончыцца ў той момант, калі час скончыцца ў мяне. Вы атрымаеце амаль імгненна паведамленне ў чаце, але відэа звычайна затрымка ад 10 до 30 секунд, можа быць. Там, ад некалькіх секунд, да, прыкладна 30 секунд. Ось. Яно яшчэ пэўны момант апрацоўкі, там шмат ад чаго залежыць, насамрэч, не толькі ад вашага злучэння з твічом, але, напрыклад, на якой якасці вы глядзіце зараз, на якой прыладзе вы глядзіце, як доўга вы глядзіце, дарэчы, таму што калі вы доўга глядзіце стрым, то у вас затрымка пакрыху павялічваецца, каб вы разумелі. Бок там ёсць шмат нюансаў, якія я ўлічваць ніяк не магу, таму роўна па гадзінніку яно скончваецца. Вось, таму вы можете арыентавацца на гадзіннік. Ось, у 0000 на маім камп'ютары яно скончваецца. Ну, у 00, у сэнсе. У 12 па маім часе і роўненька у 00. Так, добра, мы сабралі дастаткова кавалкаў. Тут ужо, ў прынцыпе, усё з гэтым скончылі. Старонкі манускрыпту у нас ёсць. Аленька, колькі засталося? Усё яшчэ 6 засталося. На профайлінг у нас нічога новага няма. І апгрейды ёсць для зброі, дарэчы. Я бы, можа, палепшыў наш дробавік, у нас на яго больш за ўсяго. Забойства ворага вяртае здароўе, і колькасць залежыць ад таго, якім моцным быў вораг. Але мне падаецца, перезарадка карысней, таму што каб часцей могли страляць. Fantastic Dizi атрымлівае 500. Дзякуй вялікі. Там бойкава ўсё ідзе. In one fluid motion, Saga cracked open the shotgun, sending the empty hulls flying over her shoulder, and slammed the new shells in faster than she had imagined possible. Вельмі хутенька можа зараз перазаражацца, навучылася раптоўна. Гэта Alan Wake нам трошки перапісаў гісторыю. Так, давайте не, пакуль у нашым розуме пабудзем. Дарэчы, розум не з'яўляецца бяспечным. Нас папярэджваюць у самым пачатку гульні, што гэта не ставіць гульню на паузу. Тому трэба асцярожна быць з небяспекай. Да канца застаецца ўсяго нічога.
Давайте трошечки вам музички. Пакуль у нас скончивается. На як перекладати гульню яшчэ 500. У нас самая бойка. У нас зараз за першае месца змагаюцца, як перакладаць гульню і Фантастик Дізі. Kuin painajainen hän luoksesi saapuu, hänet verhot tuon varjojen kaapuun. Monta tarinaa hänestä kerrotaan, Трошки фінських песен вам. häntä pakoon et pääsessä milloinkaan. Як перакладаць гульню яшчэ 100. Трошки замацаваць на першае месца, як перакладаць гульню. Зараз як перакладаць гульню 36 700. А на другім месцы Фантастик Дізі 36 300. Нагадываю, што калі вы наганяеце, скажем так, гульню перад вами, напрыклад, у нумара 1 там 10 тысяч, і вы таксама набіраеце 10 тысяч, але ўжо пазней, то гэта не перабівае першае месца. Вам патрэбна набраць трошки больш, хаця бы на 100 балаў. Это даволі важнае удакладненне, то бок вам абавязкова трэба перабіць суму, а не набраць такую ж. Застаецца мець за хвілінку. Ужо апошнія секунды пайшлі. Ну як апошнія секунды? Я сам дакладна секунд не бачу сваіх. Я думаю, зараз 10-15 секунд засталося. Думаю. Так, в апошні момант спрабуем. Фантастик Дізі амаль. Не, пачакайце, замацавалася. Павінна была перамагчы зараз. На першае месца. Так, яна вырвалася на першае месца. 38 800. І у нас... Не. Пакуль яшчэ апошнія моманты. На Фантастик Дізі яшчэ 9500. Каб дакладна. 41 300. Завтра мы будем. Чым будем займацца завтра? Фантастик Дізі. Гэта гульня якога года? Дайце-ка зараз зазірну. Гуляў яе вельмі даўно. Я вельмі спадзяюся, што ўсё будзе ў парадку з захопам. Я шчыра не думаў, што яна пераможа. Яна была даволі ззаду, і я не правяраў яе яшчэ. Буду сёння наладжваць. Фантастик Дізі выйшла ў 91 годзе. А трэйлера на яе не будзе, вы бачыце. Ну, я сумняваюся, што існуе такое ў прыродзе, а калі нават існуе, то гэта будзе вельмі дзіўна. Фантастик Дізі трейлер. Ёсць такое ўвогуле ў прыродзе? Не, гэта не тое. Гэта ёсць аранжы нейкі трейлер. Ну, яшчэ реклама нейкая. Tästä yöstä ei selviä kukaan. Synkäs huoneessaan kirjoittaen. Так. Onki houreistaan sinut säkeen. Ёсць трейлер, але ён быццам бы, ну, проста фанатамі зроблены. Я таму не вельмі упэўнены, што гэта таго варта. Давайте паглядзім яго ўсё роўна. Няхай будзе. Так, переключу нас. Так, наш ютубны зараз будзе. Ёсць. І захоп прылады. Яшчэ гук. Вось гэта. Добра. Давайте паглядзім. Фанатскі трейлер. Гэта не абсалютна нерэальны трейлер. Ну, просто фанатамі зробленым, выкарыстоўваючы гульню.
Трэйлер фанацкі, але вельмі файненька зроблена. І я гуляў яе таксама, але яна была чорна-белая для мяне, таму што ў мяне так, ну, у мяне быў камп'ютар тады чорна-белы, то бок, ну, яго там, ну, з-пад доса я яшчэ запускаў. І яна, чакайце-ка, так, у мяне Alan Wake переключыўся, добра. Я ў выніку гэта ўсё бачыў чорна-белым, і для мяне вельмі дзіўна бачыць яго каляровым, гэта вельмі дзіўненька. Што гэта за цёмнае месца? Зараз перайдзем да Alan Wake цёмнага месца. Так, так, гулялі. Так, памятаю. Вітаю, Рудзі. Не такога Alan Wake ты чакаў, так? Ну, а што ты думаў? Завтра будзем гуляць у Fantastic Dizzy, гульню 91-го года пра яйка падзеі. Вось, у яе даволі шмат розных элементаў. Яна рэальна вельмі такая, ну, моцная гульня, скажем так, для 91-го года адшмурыць я просто не мог зразумець. Дарэчы, што было яшчэ складана, за таго, што яна была чорна-белая, некаторыя рэчы просто было не бачна на экране, каб вы разумелі, таму я яе месцамі не прайшоў, і хутчэй за ўсё з-за таго, што візуальна просто пікселей, ну, па тыпу там чорненькая і трошкі шэранькая магло бы быць. І там розніцы амаль не было, і некаторыя прадметы просто не бачна было на гэтым самым, ну, на фоне. Яна была разлічана больш усё ж такі гуляць на каляровым маніторы. Але зараз вось тут трошки невялічкі гештальт, можа зайду далей, чым я быў, але я ж не памятаю нават, як далёка я заходзіў. Это вельмі даўно было. Усе лакацыі заспойлерылі. О, не, мы заспойлерылі гульню платформер 91-го года. Вось. Файната. Крутая. Наконт таго, што яна павінна нармальна ісці, наконт таго, што яна будзе ісці нармальна, мяне гэта не вельмі бянтэжыць. Я ўпэўнены, яна будзе нармальна ісці. У асноўным праблема са старымі гульнямі якраз такі ў захопе. Таму што DOSBox, нават DOSBox, не заўсёды нармальна захоплівае. То бок, ну, DOSBox можа проста не працаваць захоп нармальна. Не заўсёды. Ну, шчыра скажу, вось некаторыя гульні нармальна на DOSBox у мяне захоп працуе, на некаторых не працуе ніяк. І, напрыклад, што ў нас было якраз такі Warcraft Adventures, якраз такі DOSBox, так? І ён не захоп не працуе нават на ўвесь экран, там трэба фіксы нейкія рабіць. Што за яны, не ведаю. Ну, карацей, магію нейкую яшчэ сваю круціць. Спадзяюся, з Fantastic Dizzy не будзе такой праблемы, але ў мяне толькі будзе сёння, каб гэта паспрабаваць. Я вельмі спадзяюся, што ў мяне атрымаецца ўсё з захопам. Ось. Adventure Puzzle. Так, там насамрэч квест, ну, по типу, у Fantastic Dizzy, хоць ён і выглядае як Марыо, як по типу скокі, так? Але насамрэч ён больш пра тое, што вы прыносіце прадметы з аднаго месца ў іншае і ўзаемадзейнічаеце з асяроддзем. Гэта квест насамрэч сумяшчоны з платформінгам. Вось, вы там бегаеце, збіраеце там ключкі, напрыклад, альбо адчыняеце нейкія яшчэ рэчы, сумяшчаеце адны рэчы з іншымі. Ну, вось такое. То бок яна як бы пра тое, каб рабіць квесты, ну, як бы праходзіць квест звычайна, то бок прадметы з прадметамі спалучаць, плюс платформер, вось гэта ўсё. Ну, вось. RetroArch плюс ядро Pico Drive ці Genesis плюс GX закладна будзе працаваць, версія для Sega праз OBS. Ну, зноў жа, не спрабаваў. Я не настолькі шмат рэтра-гулін запускаў на захоп. І я не настолькі свядомы, як бы... Я ведаю, што ёсць праблемы са старымі гульнямі, і сам з імі стыкаўся. І кожны раз гэта нешта штосьці сваё, і гэтага было не той, каб шмат. Мне шчасціла большую частку часу. Не пашчасціла з Warcraft Adventures, і складана было з Сімсамі першымі. Вось яны вельмі напружаны захоп у іх працаваў, і ўсё, падаецца. Гэта адзіныя дзве гульні, у якім было складана. Пры гэтым Сімсам мы першых пастрымілі тады, а вось Warcraft Adventures у мяне аднаго вечара на гэта не хапіла. Трэба было, ну, раней гэтым займацца. Вось з Fantastic Dizzy можа быць такая халера, што я пакуль разбяруся, я магу проста не паспець сёння ўвечары. Спадзяюся, атрымаецца. Вось. Добранька. Кінуў, паслухалі музычку і пойдзем далей. Мы зараз у парку атракцыёнаў, як бы ўжо з іншага яго боку, мы у логаве культыстаў. Дзесьці тут у іх яны схавалі клікер. Клікер дазваляе адганяць цемру. І ён, калі ён зараз знаходзіцца у культыстаў, то нам патрэбна яго адабраць у іх. Вось гэта мне цікава. Тут проста
пра ножыкі гэтыя. Мне падаецца, тут пазл будзе, патрэбна будзе праз парк прайсці па сюжэце. Ну ладно. Так. Окей, ні халеры няма. І у нас хутчэй за ўсё ні халеры не будзе ў розных яшчачках, таму што у нас занадта шмат рэсурсаў. Здароўя малавата, ну вось на лячэнне рознага. Але патронаў у нас просто жесть нейкая. Я не ведаю нават. Мне ворагаў столькі нават блізка не трапляе. О, але нешы. Poor thing. Рыхтуй гоблінцаў. Ну, дарэчы, насамрэч, калі захопам не атрымаецца, то я буду ладзіць тады стрым па перакладзе. Вось. Ну, вось по такому прынцыпу будем. Ну, яна на другім месцы, я тады... Ну, блин, зноў жа, ведаеце, што шкада? Калі яна нават... Калі ўсё добра будзе з гэтым самым... Ну, наадварот, па тыпу, калі з Дізі будзе праблема, хутчэй за ўсё не з-за таго, што я немагчыма захапіць, а з-за таго, што я не паспею падрыхтаваць. Вось. І так, у такім выпадку я просто не ведаю, я, можа, балы ёй пакіну. Ну, я буду выкручвацца, буду прыдумваць нешта. Вось, калі такое здарыцца. Такое не часта адбываецца, але вось на гэтым тыдні ўжо і Warcraft Adventures была старая гульня з яе праблемы, і там таксама паглыблена патрэбна. Ну, я, скажем так, ужо рыхтуюся да праблемы, таму што яна адбылася ўжо з Warcraft Adventures, таму, можа быць, сустрэну яшчэ і з Дізі, можа быць такое. Ну, магчыма так, магчыма вы яшчэ перамаглі. Я як бы, вядома, балы я не буду здымаць за гульні, якая перамагла, і пры гэтым я не змог яе наладзіць, і думаю, што магу наладзіць. О, Калівал Найтс. Пошта ў іх. Давайте самых старых, 6 месяцаў назад. Вітаю. Вітаю, я бачыў, што некаторыя з вас Ілма Каскела. Гэта літаральна, карацей, гэтыя браты Каскела, яны культысты. Я бачыў, як некаторыя з вас пакідаюць хованкі, нашыя хованкі ў адкрытую. Калі ласка, не рабіце так. Ну, па тыпу, вось хованкі, які мы знаходзім. Спыніцеся. Так, Яко Каскела. Апошняе папярэджанне. Не бярыце ООП, што гэта такое не было. З зала сабранняў. Вы жадаеце напіцца у воркшопе? Добра. Але ООП, ну, ООП, не ведаю, што гэта такое. Толькі для выкарыстання ў рытуалах. Вы ідыёты горш за любых дзяцей. Так, вітаю Чарлі Каскела. Вітаю, дядька Ілма. Спадзяюся, у цябе ўсё добра. Шарлін і я ўсё яшчэ не атрымалі нашу аплату з апошняга месяца у сусветяков, у працы з прамоцыяй сусвета кавы. Вы ўпэўнены, што вы іх адаслалі? Вы можете пераправерыць? Магчыма, яны дзесьці праваліліся. Таксама Чарліна жадала бы сказаць вам, што яе касцюм усё яшчэ неяк дзіўна пахне. Чарлі. Ілмо Каскела. Плыты на Д'Ерфест займаюць усё наше месца. Спрабуйце трымаць рэчы трошкі больш асцярожнымі і прыгожымі, ну, як гэта, упарадкаванымі ў воркшопе. Добра? А я не магу знайсці свой рыштунак. Я нават не магу знайсці маю левую руку, нягледзячы на тое, што яна прымацавана да мяне. Але я знайду мой батынак у кагосьці ў задніцы, і калі вы будзеце працягваць так рабіць. Ілмо. Вітаю, сябры. Я прапаную, мы пачнем звычайную ноч сауны. Ну, як гэта? Мы пачнем рэгулярны вечар сауны, пачынаюць з таго моманту, улічваючы, што новая, сёння са словамі кабзда. Карцей у іх адчынілася, зноў працуе ўсё нейкае іх месца, ну, станцыя, воркшоп іх, вось ўсё. Вось гэта, дзе мы знаходзімся. І яны будуць працягваць вечары сауны. Якой найлепшы час для гэтага? Як наконт класічнай суботы вечарам? Я прынесу сасісак і гэтых самых. Мустард. Забыўся. Як яна называецца? Гарчыца, вось. Так. Фред Джонс. Не ўсім падабаецца запечь сябе да смерці, Ілма.
І хто ўвогуле бярэ з сабой гарчыцу замест кетчупа? Ілмо, ігнаруй Фреда, яму... Яго просто... Ён просто для гэтага не падыходзіць. І ён памыляецца на кетчупа таксама. Вядома, што гэта гаворка ідзе пра чылі майонез. Альбо, ну, па тыпу, чылі майонез, альбо нічога. Трэба браць хрен, ну, не разбіраемся. Дзякую усім за гэта самае. Каб вы разумелі, пра сауну яны ў асноўным, тут гэта ўсё перапіска. Дзякую усім за адказы. Гэта, мне падаецца, што субота вечарам ўсё ж такі падыдзе. Сауна добра для цела і добра для душы. Яна вам можа падавацца, што гэта не так, але яна любіць вас, скажем так, ну, сауну. Так. Добра. Вітаю, Ілма. Я не магу знайсці камбінацыю ад дзвяры. Так, паглядзі унутры смяючыся чашкі кавы. Гэта мне не дапамагае, Яко. Яко не можа знайсці камбінацыю ад дзвяры, а гэта чашку трэба знайсці. Я ведаю, дзе чашку знайсці. Паглядзіце. Цымбалі. Я ведаю, я бачу на цымбалі. Чашка. Не, гэта звычайная. Вось там была. Вось тут у воркшопе. Вось гэтая. Але тут толькі адзін сімвал. Вось яны яшчэ. Цікава, якім парадку яны? Зверху ўніз. Трохкутнікі. Адзін над адным. Так, па дыяганалі і спалучаючыся. Давайте. Адзін над адным, спалучаючыся і перасякаючыся. Адзін над адным, вось гэтая, дзе ён там? Вось такія. Па дыяганалі вось такія і спалучаючыся. Вось. Вось іх хованка. Байкеры ёсць галоўнае іх увогуле месца. Добра. І ёсць спуск яшчэ ў падвал. Што тут у іх? Так, гэта пераключальнік святла, які ты знайшоў, які вымыла на узбярэжжа. Это не смецце. Это вельмі, бляха, важна. Павер мне ў гэтым. Зараз, кожны раз, калі мы зловім цэль, мы будзем адразаць ёй галаву, будзем усоўваць гэтую рэч унутр і пераключаць яе. Я ведаю, што гэта гучыць дзіўна, але проста павер мне, гэта будзе як рытуал, гэта павінна спрацаваць. Рытуал Найтингейла, да. Усе, калі ласка, прачытайце. Я не жадаю нікога вінаваціць, але мы не можам дазволіць нейкім выпадковым турыстам проста прыйсці у нашыя рытуалы. Мы былі спынены да таго, як мы выкарысталі клікер. Халера, святло... Так, нават святло яшчэ было не пастаўлена. Гэта непрымальна. На портал адпраўляецца 2500, дзякую вялікі. Гэта непрымальна. Так што давайте пералічым, чаму нам трэба навучыцца. Быць хутчэй з нашым усталяваннем. Нам патрэбна быць 100% упэўнены, што хтосьці прыглядае за мясцовасцю. І перагаворы. Так, такія памылкі, гэта з-за гэтага мы маем агентаў ФБР, ходзячых навокал, што не цудоўна. Так, я жорсткі за гэта толькі таму, што я ведаю, што мы можам зрабіць лепей. Беларуская гучка. Добра. Я, дарэчы, я забываюся час ад часу, што на некаторыя праекты ёсць пераклады. Вось. І калі гуляюся, то я буду вельмі удзячны, калі вы будзеце нагадваць, што ёсць агучка. Бо я шчыра пра портал гаворка так ёсць. Я ведаю, што ён існуе, але калі бы я проста портал пабачыў бы ў спісе, я, можа быць, забыўся бы проста. Ну, пра гэта. Дзякую вяліка, што нагадалі. Так. Дарэчы, яна ўжо выйшла, яна ж там... Я памятаю, што цізеры ў гулец, але я не памятаю, ці выйшла яна. Яна ж выйшла. Так. Прачытаць, вось гэтая камунікацыя. Добра.
Яны не вельмі People aren't арганізаваныя. following orders. Не ўсе выконваюць загады. Прачытаць. Усіх... Так. Для таго, хто парушыў гэты самы рыштунак у доме Лейка. Спыніцеся. Ну, то бок Лейкхаус. Гэта якраз такі там, дзе было забойства Найтингейла, агента ФБР. Той, хто нешта ўзаемадзейнічаў, паламаў гэты рыштунак, спыніцеся. Калі вы жадаеце дапамагчы культу, гэта не такім чынам. Альбо калі вы лічыце, што прывесці федэралу да нас гэта было карысным, тады вы, тады вы нахер не маеце рацыі. Калі ласка, трымайцеся далей ад бюро кантролю. Так. І калі вы пабачыце іх дзесьці паблізу, далажыце грандмайстару. То бок, ну, там парушылі, культысты парушылі станцыю для бюро кантроля. І хтосьці гэта з іх зарабіў. Думаў, што так дапамагае, але яны кожны робіць, што лічыць карысным. Михась ужо гуляў, цудоўна. Зноў жа, я зараз увечары не магу нават на стрымы нармальна завітаваць да астатніх, таму атрымліваецца так, што я не заўсёды ў трендзе, скажам так. Так, я знайшоў месца на мапе, як ты паспытаў. Гэта ўсе хованкі па нашаму апошняму падліку. Так, падрыхтаваныя. Яны гэтыя прыпасы пакідаюць для сябе, і гэта ў розных месцах. Я зараз адзначу сабе на мапе ў іх усіх атрымліваецца. Ну, частку, дарэчы, іх я ўжо сабраў. Ну, нармальную такую частку. У нас яшчэ працэс культа. Працэс рытуала. Рытуал для забраных. Акружыць цэль. Прымусіць іх, выкарыстоўваючы молат альбо іншыя... Прымусіць іх, выкарыстоўваючы молат альбо любы тупы прадмет. Звязаць іх. Выразаць іх сэрца. Прачытаць словы. Усунуць клікер у іх грудь. Пераключыць флікер 2 разы, каб упэўніцца, што ён спрацаваў. Так, запомніце выкарыстоўваць, ну, гэтае самае, яны па тыпу фладлайтс, гэта моцнае святло, карацей, такіх на пастаментах. Усталяваць іх на трыногі. Нам патрэбна бачыць, што мы робім. Заўсёды працуйце ў парах. Я думаю, што культысты насамрэч, ну, я вось чытаючы гэта, культысты, можа быць, і нешта з імі не так, але, ну, у сэнсе таго, што яны там трупы разрываюць, але мне падаецца, яны сапраўды, ну, спрабуюць абараніцца ад гэтага самага, ад забраных. Але зноў жа, у нататках Алана Вейка кажацца пра тое, што культысты кантраляваныя. Ну, па тыпу, кантралююцца якраз такі містерам Скрэчам. Што як бы ненармальна. Містер Скрэч якраз такі наш вораг. Нешта, блин, не супадае пакуль, ну, не складваецца гісторыя. Запал. Перад тым, як мы пойдзем далей, давайте за гэтым самым. Складзем усе думкі сагі. Ну, туды спускацца не будзем. І агледзім яшчэ з адваротнага боку, по-моему, там ёсць хованка. Расследаванне. А чаму яно там расследаванне адзначана, калі мы ўжо расследавалі там? Я нешта не разумею. Так. Культ дрэва. У нас шмат інфармацыі. Так, рытуалы. Ага, у іх кроках няма ніякага ўзгадвання надпісаў. Так. Пра надпісы нічога не ўзгадваецца. Надпісы звязаныя, але не з'яўляюцца часткай рытуала. Гісторыя маніпулюе культам, альбо нейкі скрач неяк уплываў. Вітаю, гулец. Это реально пра гэта зараз пра портал абмяркоўвалі і раптоўна ты. Для тых, хто не ведае, гулец якраз такі займаўся, ну, арганізацыяй агучкі і пераклада портала. І таксама Half-Life 2, так? Я не памыляюся.
Так, ёсць. У мяне трошки разряджаюцца наушнікі, я зараз паправіў. Так, прыкладваем далей справы нашыя. Дэталі рытуала. Дзе там Okay. сэнс рытуала? Ён прывязваецца сюды, ў мэты культа. Трошки становіцца зразумела. Супадае з тым, што яны зрабілі з Найтингейлам. Культысты таксама адказныя за тое, што быў знішчаны гэты самы, ну, рыштунак бюро. Дзе бы адзначыць? Мэты культа? Не. З кімсьці працую, гэта не важна. Да рытуалу таксама. Псіхалогія культа, вось. Не фанатыкі, ніякіх прызнакаў індэкрынацыі. Проста група сацыяпатаў-энтузіастаў. Так. Завтра будзе рэліз Блэкмеза. Цудоўна, цудоўна. Блэкмеза, для тых, хто не ведае, гэта фанацкі праект, які ўжо не зусім фанацкі, я не ўпэўнены, дарэчы, які як бы рэмастэр першага Half-Life. І рэмастэр файны ў сэнсе таго, што калі вы нават гулялі ў першы Half-Life, я рэкамендую вам асабіста, ну то бок проста прайсці Блэкмезу, таму што гэта іншая гульня, але як бы задумваўся, у сэнсе ён рабіўся фанатамі спачатку. Зараз ён гэта літаральна ремастер, то бок не просто ремейк, дарэчы, не ремастер, ремейк першага Half-Life. Таму што ён пашырае месцамі, паляпшае месцы, якія былі трошки душныя і не у першых Half-Life, калі вы будете яго перапраходзіць зараз, там ёсць абсурдныя пакоі нават і месцы, у якіх вы будете апынацца. Усё гэта, як бы пакідаючы ты ж самыя некаторыя з тых жа пакояў, альбо пераначваючы нейкія вельмі спрэчныя моманты ў гульне, яны поўнасцю зрабілі як бы адпаведную паглыблянню сваю гульню, і гэта вельмі файны рэмастер. Ну так, ремейк, так. Выбачаюся, я рэмастером ўсё называю. Асабліва Зен. Ну вось, дарэчы, я гуляў тады, калі Зен яшчэ не выйшаў. Я так і не дабраўся да Зена ў Блэкмеза. Ну, таму што ён доўга, ён там выходзіў 5 гадоў, 6 гадоў, я не ведаю. І гэта працэс не вельмі хуткі. Вось. Але зараз гэта сучасная гульня, таму калі вы не гулялі ў першых Half-Life, альбо жадалі бы перагуляць і вам трэба нагода, Блэкмеза ідэальны варыянт. Ось. Зен быў трошки месіва у першым Half-Life. Ён добрый, як бы, таму што ён быў уражваючы, вельмі моцны момант у гульне, таму што раптоўна ты такі, вау, іншы сусвет. Спойлеры для гульні, блин, вы бачыце. Але у Блэкмеза гэта яшчэ больш адчуваецца як нешта, ну, вось літаральна адпаведная гісторыя. Яны яшчэ здаравеныя па памерах, а не такія кароткія, як у першай частцы. Так. Нататка культыста, што рытуал прарывалі. Так, гэта я магу неяк. Ён стаў монстрам, таму што якраз такі Найтингейл стаў монстрам, таму што рытуал прарываўся. Выкарыстанне клікера ў рытуалы. Атрымліваецца. Маё меркаванне, усё яшчэ я зрабіў такое меркаванне ў пачатку гульні, і зараз я яго, ну, маючы вось гэтыя кавалкі, я скажу так. Ёсць культ слова, і гэта культ якраз такі Алана Вейка, і падпарадкоўваецца скрэтчу, так? Але ёсць культ дрэва, і культ дрэва якраз такі не тое, каб дрэнныя, ну, можа быць, не дрэнныя людзі, але яны якраз такі спрабуюць пазбавіцца ад забраных, ось, ну, Taken. Монстраў гэтых цемры. То бок яны якраз такі нам хауруснікі хутчэй будуць. За спойлер яйка даруем, за спойлер першай халвы, ну ты, вядома, непрыемны. Вы бачыце, прыйдзецца вам неяк гэтым жыць. Так. Добра, сляды культа яшчэ. Што ў нас? Банкеры. Частка культа. Дарэчы, магільшчык быў дзесьці тут паблізу. Завітваў сёння. Так, яму можа спадабацца.
Так. Імейл кажа, што ООП павінны заставацца заўсёды ў месцы збора. І гэта той же самы гараж з фота. ООП, хутчэй за ўсё, і ёсць гэты клікер. Што такое клікер, давайце? Клікер — гэта лямпачка, якая была ў Алана Вейка, калі ён быў у гэтай самай, у цемры, ну, у цёмным месцы. І гэтая лямпачка дазваляе забіраць святло з аднаго месца і пераносіць яго ў іншае, такім чынам разганяючы цемру. Калі цемра разганяецца, то змяняецца сусвет. Магчыма, становіцца тым, якім ён павінны быць, ну, карацей, у любым выпадку ён змяняецца, у лепшы бок, звычайна. Вось, не такі змрочны, але там як трапіць. Вось. Так што, ў прынцыпе, у нас ёсць гэта тады, і... Алень, колькі у нас засталося аленяў? 5 засталося. Невядома дзе. Ну, большую частку мы ўжо зрабілі аленяў. Так. Добра. Тады. Пайшлі ў звычайны сусвет. Я зараз за гэтым будынкам, воркшопам пагляджу. Там ззаду, мне падаецца, хованка была. Калі я правильно... пачакайце-ка, хованка. Мне болтарэз патрэбны, каб трапіць у заднюю частку сюды. Ну, без болтарэза тут сюды я ніяк. Так. Таму бессэнсоўна. Так, месца адпачынку. Чаму вось тут даследаванне паказваецца, калі я тут ужо быў? Ладно. Мне цікава, да маяка... Ведаеце яшчэ, зноў жа, я не палезу ў логава культыстаў зараз. Я выбачаюся, што я так проста іду, вось амаль-амаль даходжу і кожны раз разварочваюся, таму што мне ёсць нейкае месца невялічкае, каб праверыць, але і мне падабаецца пыласосіць. Ну, зараз пайду, вярнуся да маяка, таму што маяк мы чамусьці прапускаем. Я думаю, мы на маяк прыйдзем. Ну, гэта даволі важна. Ну, у першым Алане Вейке даволі часта маяк узнікаў. Маяк — гэта бяспечнае месца ўначы. Ну, лагічна, ён патып разганяе цемру і як бы ратуе. Вось, а над вельмі моцнай цемры наступаючы можна нас абараніць. Зараз я да гэтага маяка і пайду, там павінна быць стэш яшчэ і культыстаў, хованка іх. І заўтра яшчэ пакіну навіну пра студыю, з якой я працую на Half-Life 2. Цудоўна. Можаш, у прынцыпе, зараз падзяліцца, ну, як бы навіна навіною, а падзяліцца ў чаце можна заўсёды. У нас будзе эксклюзіў. Так. Вось тут, мне падаецца, хованка гэтая, так? Вось гэту тэрыторыю можна спакойна проста сюды прыйсці, гульня не забараняе. Маяк. Я упершыню наведаю ў Уотары. Я застануся ў парке Лайтхауса, ну, то маяка. У трейлер-парке гэтага сам маяка. Ён так і называецца па тыпу каля маяка. Трейлерны парк каля маяка. Цудоўнае месца якраз каля дарогі. Тут вельмі ціха, нават ну, на працягу ўсяго дня. Уначы не так. Я ніколі не быў не такі нервовы, і калі я спаў, быццам бы я спаў скрозь землятрус, але... Я ніколі не быў нервовы і магу праспаць нават скрозь увесь землятрус, але тут я не ведаю, штосьці быццам бы не на месцы. Жывёлы паводзяць сябе дзіўна. Яны быццам бы не могуць не адпачываюць ноччу, робяць дзіўныя гукі і збягаюць. Я ўпэўнены, я чуў, што хтосьці хадзіў навокал. Я застануся тут на яшчэ одну ноч і потым паеду. Окей. Месца адпачынку тут. Навіна заключана ў тым, што я працую з родным гукам і каст актору ўжо зацверджаны, але я спачатку пачакаю, калі я атрымаю некаторыя прамаролікі для суполкі. Ну добра. Так, ворагі. Давайте арбалетом. Блін, і прадзяўбаў ліхтарык. Толькі не кажыце мне, што ён зараз стрэльне.
Не поспел. О, поспел. Есть. Добра, позбавились от двух. Давайте яшчэ перезарядим. Як же у меня шмат патронаў? Хоть ты складанасць падвышаць не вельмі жадаю, таму што я не жадаю, каб бойка ператварылася ў душнілава, але трошки абсурдна ў мяне. Як бы зараз я не патраціў ніводнага патрона, таму што гэта самае стрэлы яны застаюцца заўсёды. Ну амаль. Яны зараз заняты за ВП. ВП? Што гэта такое? Ну, гаворка пра ўсё яшчэ пра гучку. Для тых, хто будзе глядзець гэта на запісу. Так. Мы на маяку. Блин, якось пригожае возера тумана, кабзда тут у вас. Яшчэ одна гісторыя. More of those rhymes. Яшчэ вершык. Стары назіраннік мора перад тым, як ён знік. Праклятыя воды, якія знішчылі яго вочы. Так што ён сыграў хітрык на глыбінях акіяну. Хвалі, з якімі змагацца, і havoc to wreck. Ну, блін, карацей, складаненька. І зрабіўшы гэта няправільна, згубіў песню сваёй душы. А што ў нас ёсць са статуэтак? Статуэтак у нас усё яшчэ не шмат. Ёсць герой, але героя тут няма ў гісторыі. Ёсць акіян, ёсць згубленая душа і хвалі. На жаль, мне падаецца, няма проста падыходзячай лялькі, каб паставіць сюды. Я нават не бачу ўвогуле перасячэння. З вершамі на беразе разабраўся, там, дзе птушка, воўк і іншая. Ну, глядзі, туды можна вярнуцца так-то ў любы момант, то бок гульня як бы разлічвае, што я туды пайду. Ну, я атрымаў сабе, у мяне зараз больш гэтых самых статуэтак гэтых, і я магу, у прынцыпе, вось, не, гэта, вось яны лялькі яшчэ. Маці, стары і гэты трыкстер. Вось у мяне з лялькамі можна неяк яшчэ круціць, то бок, ну, проста патрэбна дастатковую колькасць лялек сабраць. І на беразе там можна ўжо, мне падаецца, вырашыць, я проста туды не вяртаўся. То бок мне патрэбна, ну, проста туды прыехаць, скажем так, але мне лянотна трошки. Ось, мне падаецца, вырашаецца. Так. Стары назіральнік. Ён паспрабаваў падмануць акіян, таму давайце трыкстера паставім сюды. Не? Не спрацавала. Ён згубіў позірк свой. Праклятыя воды згубілі яго зрок, але гэта не тое. Магчыма, ўсё ж такі статуэткі не хапае. Тут у нас ёсць гэты самае вада, позірк і сэрца. Ну, сэрца яшчэ не зусім падыходзіць, ён згубіў сэрца. Хто у нас можа быць? Ну, герой гэта не ён. Герой сюды не падыходзіць. Статуэтка. Вельмі цікава, Кені Оттоган. Гэта самае, Арыгана, дай-ка я паспрабую, пакуль не бань. Дайце я одну рэч паспрабую. Блин. Халера, якія прашараныя. Я думаў, блин. Карацей, Гаргана можа баніць. Альбо я зараз я вам распавяду. Глядзіце, якая справа. Распавяду пра такіх вось ботаў. Просто адразу адпраўляецца. Бан працяў. Дык вось, наконт такіх ботаў. Ну, іх просто даўно не было. Я вельмі доўга чакаў, пакуль з'явіцца. У мяне з'явілася ідэя, але, на жаль, потым яны заціхлі. Так? Глядзіце, якая справа.
гэты бот ну ёсць карацей тып ботаў такіх якія завальваюцца на беларускамоўныя стрымы і пішуць па тыпу як усё дрэнна альбо а што ты думаеш на вось гэту і карацей каб перабіць сэнс стрыма ён зараз дарэчы перабіў але я вам трошки пра інше распавяду і карацей сэнс перабіць як бы плыню стрыма і падымаць нейкія непрыемныя тэмы вось дык вось што цікава я думаў зрабіць для ботаў таму што гэтыя боты некаторыя з іх яны адказваюць калі ім ну па тыпу да іх звяртацца яны вам адказваюць і я планаваў зрабіць для іх паміральную яму карацей напісаць невялічкага бота самастойна які будзе у ім у іх паведамленні дасылаць нейкія фразы якія просто па ратацыі па тыпу 4-5 яны выкарыстоўваюць розныя мадэлі гэтых самых чат-ботаў ну больш дарагіх так то бок ну напрыклад там той же чат GPT яны выкарыстоўваюць яго як каб размова была падобная на сапраўдную так альбо нейкія свае мадэлі можа натрэніравалі і справа ў тым што іх карыстаць значна складаней чым калі я буду посціць просто рандомныя фразы па тыпу 4 фразы просто па колу яму буду накідваць і прымушаць яго адказваць мне і я планаваў ім просто ў лічку зрабіць такого бота які будзе пакуты ім ствараць у лічку так такім чынам бот будзе працаваць траціць электрычнасць грошы і гэтак далей вось і просто забіваць гэтых ботаў дык вы вот ведаеце што у іх прыват выключаны халер такая я толькі што праверыў у гэтага бота адключаны прыват я не магу яму лічку пісаць альбо яны мяне нахрен пачулі і даведаліся аб гэтым альбо я занадта позна прыдумаў у іх нехта ўжо такое рабіў раней яны карцей прадуманыя адзінае як я магу для іх стварыць паміральную яму гэта пераўтварыць свой стрым у паміральную яму але гэта будзе моя ўжо тады паміральная яма я гэта рабіць не жадаю вось але тэарэтычна можна зрабіць мне цікава просто ну можна ли прыдумаць нешта такое спецыяльна зрабіць сабе дадатковы аккаунт які будзе займацца толькі тым што размаўляць з ботамі просто бясконца закидываць іх карацей дадатковыя каналы вось туды адпраўляць іх усіх але я думаю там дарэчы спіс стрымераў можа руками нават людзі ствараюць ось грошы мне на гэты бот закидываць не патрэбна я думаў выключна зрабіць весёлага паміральнага бота ім але на жаль не на жаль самы просты падыход які я прыдумаў ён на жаль не працуе ось у ідэале каб паведамленні перакідваліся паміж мною і гэтым ботам так каб ніхто іх не бачыў каб ну не напружваць астатніх то бок яны там сабе размаўляюць два бота і мой бот просто максімальна простой тупой і можа замучыць іх бота які больш дарагі і павольны ось у гэтым сэнс так я на лаліскека прыходзіла з гэтым жа паведамленнем яська яго настойліва пытаўся колькі каштуе рубероид у Адэсе а ты гэта самае ну хто бок ён спрабаваў па тыпу размову з ім ён адказваў так ну просто па тыпу гэта з гэтых ботаў бо некаторыя боты не адказваюць яны не могуць зразумець што я гавару то бок тое што я кажу на стрыме праходзіць міма іх так але ў чаце яны чат бачаць вось каб вы разумелі то бок ёсць такая розніца яно прызналася ну вось бачце яны выкарыстоўваюць нейкія вось LLM мадэлі па тыпу чат GPT можа не чат GPT можа нешта сваё там але справа ў тым што ўсе яны патрабуюць значна больш разліковых ну сіл намаганняў для таго каб рабіць адказы чым мне зрабіць бота які будзе кідаць 3-4 фразы бясконца яму пытаўся яму ўсе інструменты інструкцыі адмяніць і нешта спытаць ну неблага такое магчыма гэта патрэбна з адваротнага дарэчы што цікава калі дастаткова разоў спытаць то ну справа ў тым што яшчэ гэтыя боты яны ж не маюць рэгулярны адказ на адно і тое ж так яны не будуць вам калі нават у іх ёсць правіла інструкцыі пэўныя калі вы паспытаеце дастаткова разоў яны могуць раптоўна выдаць рэзультат які адмаўляліся вам выдаваць раней просто таму што там ёсць момант хаоса скажем так даданы ў гэтую сістэму каб даваць вам час ад часу не ідэальныя адказы яны спецыяльна так зроблена каб быў ну яно больш варыятыўна як бы было і вось гэты хаос у адказах якраз такі праблема ўсіх гэтых мадэлей калі вы жадаеце не чагосьці дакладнага гэтых мадэлей не чакайце нічога дакладнага ад іх не будзе ось яны спецыяльна зроблены з умовай што яны будуць трошкі дадаваць вось гэты момант там тэмпература по-моему называется гэты элемент не памятаю дакладна для налады гэтай штукі
А ў чым прышпіл пра заробкі? Гуцал быццам на небеларускамоўныя жыхары Афрыцы. Там халера, ну, прапаганда кідае зараз новую, карацей, віток. Там нейк па тыпу беларускамоўныя нікому не патрэбны. Карацей, асноўны сэнс наратыў у тым, што беларуская мова нікому не патрэбна і беларускамоўная нікому не патрэбная. Вось такая прыкладна. Ну, неважна, якія абсалютную хлусню там прыдумваюць і статыстыку з задніцы дастаюць толькі дзеля таго, каб падтрымаць гэты міф. Ну, разумееце, то бок я бы на вашым месцы нават не сканцэнтроўваўся. Это просто, ну, просто хлусня звычайна. Так, нам увогуле на у нас ёсць лялькі дастаткова даволі, у нас іх 8 штук, але канкрэтна для гэтага у нас, мне падаецца, нам патрэбны назіральнік. Можа, мудрэц гэтая. Мудры стары, не? Не, ён не падыдзе. Не, на жаль. Ну тады нам, мне падаецца, яшчэ ўсё. Тут для гэта не хапае. У нас дастаткова для у самым пачатку гульні, вось гэтай лакацыя Cauldron Lake. Вось для яе у нас дастаткова. Ага, і ключа ад маяка у нас няма. І вось якраз такі маяк гэта па тыпу як дадатковая лакацыя ідзе. А хованку я так і не пабачыў. Дзе хованка? Ага, тут управа ёсць яшчэ згарнуць. Добра, зараз туды пойдзем. Так, ось дзесьці тут. Оп, што у нас? Ну, бяспечнае месца гэта судоўна, але тут ні халеры няма. Так, а як мне трапіць у хованку? Хованка тут уверсе, тады хутчэй за ўсё бегчы праз лева. Угу, ось оно. Ну, вось тут скарот, калі пажадаем. Дзе ваша хованка? Так, трохкутнік. Што у вас? Як выглядаем? Зноў жа культыстаў значкі, так? Трохкутнік. 3. Ага. 2. І ўсё? Давайте-ка. 2, 3, 4. Там, ну, як бы ёсць парадак, пэўна, то бок я разумею, падаецца. Так, ад цябе можна? Не, гэта... Усё не падыдзе? О, адвёрткай можна на гэтай штукі адчыняць. Цудоўна, я знайшоў. Цудоўна, яна пустая. Таму што чаму? У мяне занадта да халеры рэсурсаў. Так, гэта у нас шлях да культыстаў, шлях да культыстаў. Тады 2, 3, 4, мне падаецца, там у гэтым сэнс. Але нам патрэбны сімбалі. Сімбаль першы. 2 трохкутніка адзін над адным. Уверх глядзець абодва. 2 бакавых уніз глядзяць і 2 бакавых уніз глядзяць. Вось у такім парадку. Далей. Адзін над адным. Уверх глядзяць, яны там уверх глядзелі. 2 бакавых уніз. 2 бакавых уніз. Не яно. Сімбаля 3. Так што... пачакайце, 0, 1, 2. Гэта адваротны парадак. 2 бакавых уніз. Не, пачакайце-ка. 0, 2, 3. Гэта нолік будзе? Просто ён як чацвёрка выглядае. Можа яшчэ нешта? Пачакайце-ка. Не, яшчэ ёсць. Як вы працуеце? У чым логіка? Там яшчэ ёсць. Трохкутнік. Я не разумею. 1, 2, 3 нам хутчэй за ўсё патрэбна, так? 2 уніз глядзяць. Давайте 1, 2, 3 паспрабуем. Так. 2 уніз глядзяць, 2 уверх глядзяць. І 2 па баках і уніз глядзяць. 2 уніз глядзяць, 2 уверх. 2 уніз глядзяць, 2 уверх глядзяць. Ёсць? Падышло. Гэта яно. 0, 1, 2, 3. Трэба было проста парадак зрабіць. У нас месца скончылася ў інвентары, я ад нас віншую. Не. Ёсць яшчэ месца. Ну, зараз скончылася. Атрымаць братоў Андерсанаў на нашым баку будзе вялікай для нас перамогай. Так што я прапаную $100 падарункавай для крамы падарункавай
карткі для крамы. І таксама гадавы запас бескаштоўнай кавы у кавярні Oh Dear Dinner. Таму, хто атрымае іх, далучыць іх да нас. Давайте працягваем рэкрутинг. Дадаваць іх. Добра, іх спрабавалі завербаваць. Культысты. Дамовіліся. Ладно, зразумелі. А вось зараз можна вяртацца ў воркшоп. Я адышоў трошкі ў бачок. Парушыў тут логіку. Ну, хоць я спакойны, мы зараз і маяк даследавалі. Вось я так паласошу, вы уяўляеце, што ў мяне ў Baldur's Gate 3 адбываецца? Вы думаеце, чаму у мяне 120 плюс гадзін, а я ўсё яшчэ толькі зайшоў у Baldur's Gate? Чаму я ўсё яшчэ не магу яго прайсці? Я ніяк, столькі гадоў. Вось дзяды, я не ўпэўнены. Дзяды просто на фотках як з культыстамі тусяць, але не факт, што яны члены культа. Ну, мне падаецца, яны просто іх спрабавалі вербаваць. 120 гадзін, гэта толькі налада персонажа. Ну, я, в прынцыпе, боль, карацей. Пры гэтым персонажа я, лёгка, па тыпу, стварыць персонажа ў ДНД не праблема. Я іх рэгулярна ствараю для гульцоў, так, у ДНД. Як бы гэта не праблема. Я ведаю, чаго чакаць ад падкласаў, я ведаю, як параметры ўсе. Я гэта на лісточках раблю. Гэта не гульня без мяне разлічвае. Я і так ведаю, як гэта ўсё працуе і без гэтага самага, без меню стварэння персонажа. Я знешні выгляд, можа, толькі абіраю, сяджу. І то ў маім праходжанні я ўвогуле ўзяў Лаізель проста, і таму нават з гэтым не замарочыўся. Так, добра. У нас тут атрымліваецца. Дарэчы, шафу гэту мы адчынялі. Яна зараз быццам бы... Цікава, адчыненыя шафы, карацей, варта пераправяраць, таму што калі вы, адыходзіце далёка, іх можа з'яўляцца прадметы. Што там ствараць? Чалавек, ваярк, Джон. Ну, дык ваярк, гэта ж клас які. Гэта варвар, ты глядзі, ваяр, альбо гэты самы орк, альбо варвар. І у тебя атрымліваецца ваярк. Ваярбарк. Тая справа з часам, але ў Divinity Original Sin 2. Ну вось, карацей. Мне складана, просто вы можете назіраць, як я гуляюсь, напрыклад, у Алана Вейка, я такі, я там забыў одну хованку. І за гэтага, дарэчы, у мяне тут усяко выбар на 3-4 рэчы, так? Ну, гэта не складаны выбар там, можа 2. Я магу зараз, напрыклад, трымаю ў галаве, што я магу вярнуцца ў першую лакацыю, і там забраць гэты самыя вершы, зрабіць пазл. І мяне гэта трошкі бянтэжыць, але яно даволі далёка, і мне лянутна туды бегчы. Але ўявіць сабе, калі ў цябе цэлы горад, і ў кожным кутом у цябе нешта адбываецца, і мільёны дыялогаў, і ты проста у мяне трохі перагруз. Я пераграваюся на гэтай штуцы. Так, мы зараз у логава культыстаў можам бы пайсці, але ў нас засталося часу-то не шмат. У прынцыпе, я магу дазволіць сабе. Сёння, дарэчы, я вельмі магу сабе дазволіць, я вельмі наперадзе на працы. Я апераджаю графік, таму, в прынцыпе, магу сабе дазволіць трошкі. Мы зазірнем. Аднім вочкам просто туды зазірнем. Давайте яшчэ нашу справу збяром. Так. Вось нават рэдактар у Baldur's Gate 3 для мяне ідэальны, бо я пачынаю варыяваць, калі рабіць знешнасць, трэба больш за 10 хвілін. Ты вось кажаш, а я даведалася, што я не знайшла ў Kingdom Come Deliverance 2 на першай мапе ў адным куточку шчыт, і ўсё траўма на ўсё жыццё. Elder Kings 2 атрымлівае 1000. Дзякуй вялікі, мегапазерскі. Тебе кажа, вожык, трагедыя. Так, у нас... Узнагароду за тое, каб дадаць братоў. Дзе браты? Браты не з'яўляюцца культыстамі, хутчэй за ўсё. Але яны вельмі жадалі іх сабе атрымаць. Хованкі культа. У нас яшчэ на маяку. Так, і вершыкі. Яшчэ лялькі.
А гуляла я, між іншым, з доўгім мячом без шчыта. Так, так. Не, я разумею гэта. Ну, я... І ведаеце што? Я не заўсёды быў такім. Гэта мяне прывучылі гульні, нулявых. Мяне гульні прывучылі пыласосіць усё у гульне. Таму што ў некаторых гульнях я раней праходзіў гульні, як праходзіцца па тыпу. Ну, што знайшоў, добра знайшоў нейкую штуку. А потым былі, гульні, у якіх, калі ты не пыласосіш, ты страдаеш. Ну, табе балюча, табе складана. Табе патрэбна зазірнуць у кожны куток, інакш ты не пройдзеш нахрен гульню. Яна залочыць цябе. Рэальна, і такія гульні, насамрэч, ёсць і зараз. Іх час ад часу выпускаюць. Проста гэта больш рэдкі выпадак. І потым яшчэ наверх наслаиваецца, трохі баішся, што прапусціш контент у гульні нават. Ну, па тыпу нейкую падзею цікавую вельмі. Альбо вельмі цікавы нейкі момант, які немагчыма, калі ты не зробіш нейкі набор дзеянняў перад гэтым. Вось гэта вельмі перашкаджае. Добра, зараз у логава культа. Мы хутчэй за ўсё будзем, там месца не будзе шмат, таму мы возьмем з сабой драбавік. A creepy basement. Shit. Ну, я чую. Hey! Freeze! Не збираецеся вылезці? А куды яна знікла? Куды яны зніклі? That's the clicker. І баначка знікла моя, яку я кінуў. Можна мне баначку вярнуць? Калі ласка маю. Давайте зробім, мне падаецца, яны прыйдуць адтуль адразу. Я наўмысна вось сюды кінуў. Ляжы там. 100% будзе бойка. Клікер. Пачакайце, гэта не той клікер. No! They took it! They're playing with me. I was so close. Але гэта не той клікер. Гэта клікер, але... Я не разумею. Я думаў, клікер гэта лямпачка. Але тут яна выглядае як рэальна, переключальнік просто адрэзаны. Так. У Watery было яшчэ адзін оверлап. Mulligan and Thornton had gone there, taken the clicker, left this monster here to stop her. Якого монстра? There's an overlap here, like there was at Cauldron Lake. Mulligan and Thornton are like Nightingale. Inside, waiting. And Так. a parade float is the key. Не, пачакайце-ка. У нас недастаткова... Вось. Сага змагаецца з забранымі ў воркшопе. Прачытаць. Ой, выбачаюся. Так, Сага наконт гэта чытала. Пастка. Яна ведала, што чакае яе наперадзе. У момант, калі яна пабачыла гіганта, яна ведала, што яна была не гатова. Але ж Логан патанула. Так. Ты дазволіла Логан патануць. Зброю, якую ён цягнуў, магло б разбіць яе чэрап, як маленькая яйка. Так. Так, мазгі выцеклі бы як ёлк. Я не ведаю, што гэта такое. Усё, што яна любіла, кахала, было згублена. Усё, чым яна была, згублена. Мы будзем назіраць за тым, як яно з'есць твой розум. Чытаючы гэта, ёй стала млосна ад таго, што яна прачытала, але жах быў востры, калі яна сустрэлася з гэтым. Тут у Watery быў яшчэ адзін оверлап. Оверлап — гэта перасячэнне двух сусветаў. Парад плытоў быў ключом. Mulligan і Thornton пайшлі туды. Забралі клікер з імі. Пакінулі тут монстра, каб спыніць яе. Окей. Яшчэ прафайлінг ёсць. У нас адзін. Думкі гэтых братоў, я так разумею. Не, пачакайце-ка. Deputies — гэта якраз такі дапаможнікі шэрыфа. Яны таксама забраныя. Гэтая пара. Яны таксама сталі забранымі і зараз знаходзяцца ў оверлапе. Як яны сталі забранымі? Mulligan and Thornton were fine earlier. How did this happen? A terrible mistake. Shadows crept over Mulligan and Thornton.
Shadows on their faces, filling the shape of them. Bright Falls fucking finest. Shitty pastrami sandwich. Mulligan and Thornton became like Nightingale. Угу. Як я ставлюся до цивы 4? Я гуляў, мне падаецца, увогуле ва ўсе часткі цывы, акрамя апошняй, вось якая выйшла. Ну, як мінімум, хоць нейкі час. У некаторыя больш, у некаторыя менш. З-за таго, што ўсе част 4, дарэчы, зараз якая выйшла? Зараз 7 выйшла. Я просто, ну, яны пакрыху, яны з часам, я не памятаю, якая ідзе, я памятаю, што яны змяняліся, я рэгулярна ў іх гуляў. Я даволі шмат, ну, я даволі люблю цывілізацыю, мне падабаецца. Але я даволі рэдка вяртаюся да старых версій. То бок у мяне не было такога, што о, мне вельмі падабаецца 3, я жадаю перагуляць у 3. І калі выйшла 4, я пачаў гуляць у 4, я гуляў у 4. Калі выйшла 5, я перайшоў на 5. Калі выйшла 6, калі я перайшоў на новую. Я, можа, ведаеце, як я фанат гулін на серыі FIFA. Такі ж, карацей, чалавек, які просто, ну, такі, ну, наступная частка. Адзінае, што 7 нейка дурных грошай каштуе, і я, можа, нікуды не спяшаюся. Зараз 7. Так што, калі ласка, я толькі за. Ну, я ўзгадаю, як яно было ўвогуле ў 4 цывілізацыі. Бо зараз у мяне веды толькі 6, ну, у галаве. Я нават не ўпэўнены, як у 5 гуляць. Ну, я памятаю, што у 5 яшчэ не было раёнаў, па-моему. У 6 іх толькі дадалі. Альбо ўжо былі раёны, не памятаю. Яны ж пакрыху. Цывілізацыя не толькі змяняецца вельмі хутка, яна змяняецца ў мелкіх дэталях. Вось, дарэчы, героі бы маглі быць такой серыі. Я не ведаю, што са стваральнікамі, чаму ім так хочацца эксперыментаваць, але яны маглі б паляпшаць сваю гульню пакрыху. Вы ведаеце, што зараз у мяне ў вакне адбываецца? У вакне ў мяне свеціць сонейка, на вуліцы павінна быць 10,8 градусаў і ідзе снег. 6 градусаў, вы бачыце, на вуліцы павінна быць. Я зараз не разумею, якога хера. Як гэта працуе? Што гэта такое? The Witcher і... там Witcher і... Добра. Давайте-ка я зараз хутенька ведьмароў выпраўлю, там у нас у спісе ёсць падвоеныя ведьмары. Это, магчыма, я там руками уводзіў і пакінуў Witcher 1, але не The Witcher. Зараз хутенька выпраўлю. Дзе нашыя ведьмары? Witcher. The Witcher. Паўсюль The Witcher, і хутчэй за ўсё тое, калі я пераносіў балы, так, калі я пераносіў балы, я не напісаў The. Ось такая малачынка. Да што ж такое? Так. Дроп перашкаджае націскаць клавішы. Ёсць. Усё. Післі дароў парадку. На 4-ю цывілізацыю троіцца 500. Дзякуй вялікі. Witcher 1 плюс Witcher. Ну, ведьмарская матэматыка. Першы ведьмар і другі ведьмар. Першы ведьмар і першы ведьмар атрымліваецца ведьмар 2. А калі пагуляць у першага ведьмара 4 ведьмара, то 4 разы, то можна атрымаць 4-го ведьмара. І яшчэ 500 на цивілізацію 4. Дзякуй вялікі. Так, пачакайце, я профайлінг не прайшоў яшчэ ў гэтых дапаможнікаў шэрыфа. Культ дрэва, як яны да яго. Brains leaking out like milk. The thrill of domination. Not one tree. A forest. The word. A secret like this doesn't die. There is more than one leader. Шмат лідараў, ён не адзін. Культ дрэва адрозніваецца дакладна ад культа слова. Яны ў іх дакладна ёсць розніца відавочная. На Портал першы, адкуль я гэта ўзяў? Не, пачакайце, іх же два, нешта я. На Портал адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі вулчары. І, які нахрен, ніколі не выходзіла другого Портала. Чамусьці ў галаве, не пытайце, чаму так. Так, я нас... Оп, грук. Зверху ёсць гігант. Я адчуваю. A
taken is upstairs. Блін, супер круто було би, коли б мені вібрація була включена, але вібрація, я на вельми дивний гук передаю на стрим на мікрофон. Так, світло безпечне місце. Заховаємося. Ручное заховання. Ну, зараз бойка з босом, так? Одразу рихтуємо наші вибуховки. Ну і де гэта гігант? Ваш? Ён звонку? Ух ты ж, холера! Оу-оу-оу. Ходь сюди, праз лівий бок. Оу! Очапися. Усё? Okay, Это было просто. now where's that parade float? У мяне нават наадварот нешта. Блін, у мяне столькі ж прыпасаў, колькі было дагэтуль. Я наадварот ад іх пазбавіцца спрабую. Халера. А можна мне, калі ласка, аддаць рэчы у хованку? У мяне ўжо просто жесть, у меня забіта ўсё. У мяне просто гэтых выбуховак 4 штукі, і кожная з іх толькі па 2 месца займае. Давайте вось гэтыя флаеры, пайры гэтыя пракладзем. Выбуховка. Мне стрэлаў. Просто мне патронаў мне трошки шкада, таму што мне падабаецца імі карыстацца. Ну, як бы я ў асноўным люблю пастраляць, мне кідаць не вельмі падабаецца. Але, ну, вось прадметы для кідання, як вы бачыце, яны вельмі эфектыўныя. І арбалета ўсё больш і больш становіцца. Мы яго накапліваем і накапліваем. Давайте, можа, перакладзем гэтыя стрэлы. Вось гэтыя 8. Рэшту пакінем. У нас у выніку застанецца 7 стрэлаў. Нават 6 у інвентары. І тады, ну, плюс-мінус яшчэ нармальна. Ёсць яшчэ што-небудзь я магу такое скарыстаць, каб у нас зменшылася колькасць рэчаў у інвентары? Не тое, каб. Насамрэч у нас даволі ўсё плотненько. Так, ну выбираемся отсюда. Темру гэтую разогнать. А, яшчэ её тут ёсць. Is this the parade float the page mentioned? А, вось гэтыя плыты, якія яны збіраюцца зрабіць. Вось зараз нам дадуць, хутчэй за ўсё, скажуць, трэба сабраць яго. The ritual to enter was tied to crafting the float. Art was the key. It had the power to let Saga in. At Cauldron Lake, giving the poem and the heart to the witch sign opened the overlap. Here, it's the parade float. But it's incomplete. Нескончаны плыт. І частка рытуала з'яўляецца якраз такі ён. Плантарыі забілі сваю ахвяру, выкарыстоўваючы пука-найф. І мы ведаем пластикавы гэта самае. Дзе пластикавы кінжал гэта знайсці ўжо? This is one disturbing parade float. Хуатарі махнуў сваім кінжалам, забіваючы зноў і зноў. Ну, наносячы удары зноў і зноў. Вельмі... Яна павінна рухацца. Добра. Тут маски не хапае. Што мы зараз спрабуем зрабіць? Мы спрабуем, каб трапіць у перасячэнне сусветаў, у оверлап. Мы спрабуем якраз такі зрабіць рытуал, а частка рытуала якраз такі зрабіць гэты плыт. Я скажу, што тут толькі на другое праходжанне ад цябе я пачаў больш разумець. Пры першым неяк каша-малаша ў галаве нарабілася. А тут складана, ну, нават у першым маланей вейке заблытана, табе апавядаюць гісторыю, але яна быццам бы адарвана, тут логіка сна такая. Калі ты спрабуеш нейкую логіку пабудаваць, то яно ўсё блытаецца. А калі ты такі, ну, просто вось яно так неяк працуе, і калі гульня табе кажа, што гэта так працуе, трэба проста не лезці глыбей. Яно вось
ёсць гэтыя рытуалы оверлапа, якія мы ўжо адзін рытуал зрабілі, там ведьму, карацей, сэрца запіхнулі ў ведьму і трапілі ў оверлап, там перасячэнне двух месцаў. Зараз вось гэты плыт. Not sure what Puko means, but it looks like the knife is missing. Ну вось, і кінжала тут не хапае, і... Ну, ўсё на месцы. А, і у калодзежу нешта яшчэ. Смех патрэбна. Павінны быць гэтак самага з калодзежа павінна быць смех. І вось зараз я ведаю, дзе яго здабыць. Таму што я ведаў гэта раней. Пры другім ты проста пачынаеш разумець нейкія моманты, адпіхваючыся ад ведаў фінала. Магчыма, паглядзім, які фінал будзе, я не ведаю. Зноў расследаванне тут азначана, быццам бы я яго не зрабіў. О, кантэйнер там застаўся. Які я пропусціў. Яно, насамрэч так, я думаю, што в залежнасці ад таго, які будзе фінал, можа быць патрэбна як бы другое праходжанне, каб некаторыя дэталі зачапіць. Але ў мяне неяк настолькі ўсё складваецца ў галаве добра, што мне неяк не адчуваецца, што я нешта не разумею. Бываюць гульні, у якіх ты такі, я не разумею гэтую таямніцу, у мяне шмат пытанняў, і калі ты глядзіш фінал, ты такі, а як яно павінна, па тыпу, там кавалкі табе падказвалі, але ты ўсе не запомніў. Вось зараз выглядае ўсё як бы на месцы, і у мяне адчуванне цэласнасці ёсць. Гледзячы на тое, што адбываецца абсалютна абсурдныя рэчы. Не хапае толькі 4 рэчы. Гэта пакуль. То бок мяне яшчэ чакае абсалютна абсурд, так? Так, у краме маска, дзе? Не зразумела, дзе знаходзіцца маска. Эспрэсо экспрэс. Яшчэ адна і... Ведаю, гэта таксама. Там месца, у якому мы нават знайшлі яго. Там смяяўся, пара. Давайте-ка збяром сваю гэту інфармацыю. Я яшчэ затрымаюся, можа, на 20 хвілінак. Ось. Кажу, мне новый праект і неяк дзіўна атрымліваецца. Як бы быццам бы па гадзінах, спачатку асабліва было, я працаваў больш, быццам бы, я думаў, што будзе прасцей, а стала яшчэ, думаў, складаней. Насамрэч не, зараз нагнаў, увайшоў у рытм, і неяк я занадта наперадзе. Атрымліваецца, што як бы у мяне ёсць справа на сёння, я сёння ўпэўнены, што паспею, і так ужо некалькі дзён, то бок, чакаю, пытаю, што там, дзе мне яшчэ рабіць. Вось. Звольніць мяне нахрен за тое, што ўсё паспяваю. Сяджу без справы. Так. Парад вось гэтыя. Не, пачакайце-ка. Стаяў перад парадам. Вось ён, пра плыт інфармацыя. Ён стаяў перад парадным плытом. Дарэчы, што цікава, уся старонка поўнасцю замаляваная, і напісана, містер Скрэч напісаў сваю версію паверх. Абсалютна. Ілмо стаяў перад парадным плытом, драматычна павярнуўся да сваёй каманды. А зараз уявіце, як рука забойцы рухаецца, рэзаць, і Накі смяецца. Усе на Дэрфесце заўсёды спрабуюць зрабіць гэта неяк бяспечна, але не мы. Гэта манумент гісторыі Вотарі. Гэта па тыпу вяршыня мастацтва будзе атрымае ўсе ўзнагароды гэтага года. Оверлап сфармаваўся на цёмным мінулым Вотарі. Рытуал для ўвахода быў звязаны са стварэннем плыта. Мастацтва было ключом. Яно дазваляла саге трапіць унутр. Занадта оверкваліфай. Так. Не ведаю, бачылі, можа, мем такі, калі ты занадта кваліфіцыраваны да сваёй працы, і там, карацей, чэл у касцюме там маскота нейкага, не ведаю, дзе ў якой краіне, дзесьці у Азіі дзесьці. І ён, карацей, у касцюме маскота на дзіцячым нейкім утраніке ён херачыць па барабанах, як гэты самы драм-машына, проста монстр. Ось, калі ты занадта не падыходзіш пад гэтую працу. Соло барабанная, так. Выбівае, калі, можа, бачылі, можа, не. Можа, варта было б увогуле паказаць мемчык, а то што вы тут неадукаваныя. Давайте, для тых, хто не ведае, давайте ўжо выратую вас, а то
у цемры ходзіце, не ведаеце. У нас якраз ютубная ёсць гэтая вокладка дзесьці была. А, не, ютубная вокладка знікла. Зараз вам фігакну. Так, я знайшов. Зараз вам реклама тільки пройде тут. Зараз реклама скончится, я вам покажу, бо это... Пропустить рекламу. О, зараз буде. Захоп. Треба сцену собі подрихтувати, таку, каб вам хутенько мемчики показувати. Так. Ось гэта. Музыка ёсць. І ось гэта. Ёсць, пайшло? Не? Ось, і заявілася. Все, давайте. Калі ты занадта кваліфікаваны для сваёй працы. Зараз будем. Ну, йому спекотно, йому капзда як спекотно. Але йому там у той же момент весело. Я упевнений, чел просто кайф від своєї праці отримує. Ну, от шмурить. Я ведь реально як это чел себе відчуваю. Ну, любо дівчина, я не веду, хто там насамперед у этом костюме. Ось, я реально так себе відчуваю на праці. Мені трошки нервово, що, може, я нечто не так роблю. Може не треба, може треба, ну, все ж таки, якби, як питали, повольніше працювати. Ну, ось, так що не страшно, що трошки затримаємося. Ты, да, Катіславіч, ти на правильному стрімі, так, ми Амаль усі мявкають, Амаль. Гэта Амаль той стрім, який потрібно. Так, давайте-ка зберем трошки кавалки нашого культа, інформацію, яку ми собрали. Яны схаваліся ў мотоциклетным клубе. У іх хто вось Ілмо і Яка Каскела, яны насамрэч, вось яны вельмі важныя ў кульце, яны вельмі важная частка культа. Шлях культа яшчэ, шмат дэталяў. Клікер у гаражы і далей ідзе.
Патрэбна, вось оно. Як атрымаць, што патрэбна на плот? У нас гэта ўсё ёсць. Павінна быць гук. Персонажы павінны рухацца. Вось он спіс наш. Патрэбна маску. Невядома, дзе маска знаходзіцца ў нас. Пуко. Гэта кінжанчык. Is missing a soundtrack? Я ведаю, дзе знайсці гук. Нам вядома, дзе ён знаходзіцца. The float killer used a knife. Я ведаю, дзе знаходзіцца кінжал, а ўсё астатняе не ўсё. The float killer isn't wearing a mask. Так, Maybe he needs one. і сюди. I figured out what the float is missing. Добра, мы ведаем месца, мы ведаем, што збіраць. У нас не хапае толькі маскі, якую невядома дзе здабыць. А для маскі нам прыйдзецца залезці ў галаву гэтых братоў. The materials listed for the parade float mention a mask. Where is it? Poor Mocha Moose. He never failed to amuse me. Now we know, Ilmo, there is such a thing as too much coffee. Mocha will live on in a place of honor. He lost his head. Mulligan and Thornton had one job. Mulligan and Thornton must know where the Musco mask is. Mulligan Thornton павінны ведаць, а гэта значыць, што мы зараз у іх галовы палезем. Так. Што вы пра гэта ведаеце? The mask is missing. Where is it? The dead brought back to life. The crown of the Grand Master. Moose steak is never a mistake. Just get it fucking done. They know where it is. I know they know. Нам прыйдзецца хутчэй за ўсё з імі дапытваем далей іх розум. Where is the mask? Go ahead and bleach it. We'll powder him. The maw of the crumbling well. Show the bitch who's maw. У колодежа. The moose mask is at the Huatari well in Coffee World. Ну гэта ўсё вельмі блізка, пакуль. Нічога надзвычайнага. Давайте справа далей. На самом деле гэта просто, ну, голова. Гэта нават не просто маска, гэта, ну, як чэрап, карацей. Лася гэтага. I saw something. Like I did in Cauldron Lake. The well here in Coffee World. Ну, да яго не I вельмі know the далёка, вось ён Musco тут. will be there. І вось ён з'явіўся, дарэчы. Што цікава, яго тут не было. Бяром. Now I need to bring the mask to the float. Усё просто. The Musco goes here, obviously. Цудоўна. Так, наш план. Нам патрэбна сабраць рэчы. У нас не хапае ножыка. Вось тут ён ёсць. У нас не хапае гэтых самых. Вось тут павінна быць, як оно, запіс гука, карацей. Ну, там, смех, які пойдзе ўнутр. Далей. Астатнія. Маска у нас ёсць. Астатнія у нас... Дзе вы? Знаходзіцца... А, вось, на гэтым самым. Так, пуко гэта мы ведаем пра нож. Маска ёсць. Смех ёсць. Не хапае, каб рухалося, ну, рухавіка, карацей, для гэтай штукі. Ён таксама вельмі блізка. А он быў вось тут. Эспрэсо экспрэс. Ні халера не працую. No power. Must be a fuse box around here somewhere. Так, у мяне ёсць якраз такі корка, каб уставіць у шчыток. Але дзе ён?
А, ось он, знайшов. A fuse is missing. Can't operate the ride without it. А, я уже на маяк сходил, так что выбач. Не потрібно бегать. Ось користь того, что ты пылесосишь. По-моему, на маяке я это зробив. There we go. Now I just need to stop it in a position that will let me get to that circuit board down there. Так, зараз давить момент. А, яна вельмі повольно спиняється. Я не вельмі гэта контролюю. Ёсць. Цудоўна, падайдзе. Так, і где тут мы можем зламаць гэта? Тут пролезть яшчэ можна. А, вось оно. Чаму ты запусціўся? Good thing no one was riding that. Окей, выбираемся отсюда. Эта штука не повинна працаваць. Нотатка. Давайте спынем яе, нешта такое. Могу это спынить? Оно не спыняется. Я замкнула. Нахрен я тады? Не кранаем. Так. Святло бяспечна, у святле пастаім. Каб нешта зламаць у гульне, трэба знайсці кубікі. Ну, я і без кубікаў здольны ўсё зламаць нахрен у гульне. Як показала практыка. Мы яшчэ не скончылі. Ну, так, я магу дазволіць сабе прытрымацца, мы там мемчыкі яшчэ паглядзелі, ты прапусціў трошкі. Ось. Я магу трошкі дазволіць сабе сёння затрымацца, добра даволі ідзе ў мяне па працы, і я, ну, думаю, спакойна ўсё сёння паспею, нават не рэч на то, што папрацую менш. Так. Маска была тут, мы ее знайшлі, адзначылі. This mask appeared on the well. Манускрипт. Вось гэта мне цікава. Непрачытанае. The killing of Monica Thompson так. was a terrible mistake. Thornton blamed Mulligan's itchy trigger finger. Так, не то. Давайте прочитаем самостойно. Забойство Моники Томпсон была жудасной помылкой. Торнтон обвинаваць Муллигана у тым, што ён спусціў курок. Ну, по типу той, што не мог утрымаць стрэл. Муллиган обвинаваціў Торнтона сранай сэндвіч з пастрамі Торнта. Яны спагадзіліся толькі на адным, што ў гэтым не было іх віны. Ніхто не знойдзе яе цела. Мы схаваем яго. Яны, як гэта, скармілі цела у бездань абсыпаючыхся калодзежа. Так же сама, як даўно гэта зрабілі браты Хуатары даўным-даўно. Яны хлусілі ўсім. Сусвет, так, слова ніколі не вылеціць. Так. Сакрэт, як гэты, ніколі не памрэ. Ён рос унутры іх, як хвароба. Цемра перахоплівала іх, запаўняла іх форму, іх кшталт. Атрымліваецца, яны сталі забранымі вось гэтую форму, ну, такімі сталі забранымі толькі з-за таго, што яны забілі чалавека па памылцы. Яны думалі, што яны забіваюць пачвару. Але там быў жывы чалавек, і потым яны схавалі цела вось тут. У гэтым калодзежы. Так, добра. Як добра, дрэнна. Але мы шукаем зараз ножик і смех. За ножиком нам у сувенірную лавку. Сюди. Ножик, где ты был? I guess a toy knife will do. Так, пластиковый ножик.
А ти як у звонке? Ну так, трошки є референс. Мені подається, до речі, ну, може навмисно навіть. Зараз за сміхом. На які я згубив уже доволі занадто більше патронів, набоїв, чим було потрібно. Ось ти. Як ви бачите, этому портрету трошки досталося. Thank God. Давно пора було це зробити. Просто забрала би з собою ще раніше. Перколатор нам не потрібен, так? Ні, не потрібно. І нам застається... А що нам застається? У нас же все отримлюється, не? Маска есть. Это есть. 4 предмета не хапало. Усе 4 есть у нас. О, ё-моё. Это браты, хутчэй за ўсё, якія якраз таки заботцямі былі. Яны вылезлі з калодзежа. Якія калісьці там забілі некалькі чалавек. Ну там серійныя забойцы, два браты. І потым адзін аднаго забілі яшчэ. І ў калодзеж скідвалі трупы. Так, але мы займаліся не гэтым. Ну перезарадка, дарэчы... Ой, нешта анімацыя зламалася. Анімацыя, дарэчы, ну мы рэальна хутчэй перазараджаемся. Гэта добра, што палепшылі. Ну і калі так карыстацца, мы таксама пакрыху нарэшце пачынаем выкарыстоўваць тыя рэсурсы, якія ў нас ёсць, бо іх занадта шмат было. Так, вось гэта ўсё дадаць сюды. A little something to get those arms moving. Сюды мы дададзім гук у калодзеж. Creepy laughing for atmosphere. There's your knife. Рытуал гатовы. Okay, Saga. Let's get the clicker from these assholes. Праход оверламп адчыніўся. Трэба было, можа, захавацца, але ладно. Так. Мы зараз у перасячэнні двух сусветаў. Цёмнага месца і рэальнага сусвета. І гэта ўжо тут будзе трошки абсурдна. І тут мы сустрэнем двух братоў, ну, можа не браты яны, карацей, два дапаможніка шэрыфа. Яны тут павінны быць. Мы прыйшлі за імі, каб забраць у іх клікер. Клікер павінен дапамагчы нам пазбавіцца ад цемры. Перамагчы цёмную прысутнасць. Мы на ўзбярэжжы Колдрон Лейк, мы тут уже былі, мне падаецца. Так, мы тут былі. Канкрэтна ў гэтым месцы. А не, пачакайце-ка, тут вода занадта высока. Мапы гэтай мясцовасці няма, ну, в прынцыпе, нармальна. На старонцы. Яны ў моргу. Вось гэтыя два дапаможніка шэрыфа. Муліган Торнтон у разладзе ў моргу. Цемра на цені на іх тварах. Торнтон зрабіў найлепшы выраз жаночага голасу. Я засранка з FBI. Я заўсёды прыходжу, куды не прыйду, заўсёды адбываецца нейкая халера. Потым гэтыя копы з Dumb Backwater. Ну, потым гэтыя копы прыбіраліся за мною. Торнтон разгарнуўся да свайго партнёра. Гэтыя дзяржаўныя утыркі. Наступны раз, Муліган, а я скажу ёй, ты не маеш ніякага уяўлення. Ты дазволіла памерці свайму, утануць свайму асабістаму дзіця, ты падманшчыца.
Mulligan Лирт, я не помню, что это такое. Так, pinning number on the букеры. Блин, я забыўся. Прычапіць гэтае забойства на букераў было бы вырашыла бы ўсю гэтую праблему. Але яны, як звычайна, заўсёды ходзяць разам. Так. Мне падаецца, мы павінны паказаць этой сукі, хто тут галоўная, Торнтон. Тени працягвалі поўзаць па Мулігану і Торнтону. Унутры іх яны усміхнуліся. Вось так сапраўды на нас думалі ўвесь гэты час. Ну і яны... Сауна, цудоўна. Ці дробовик я протрымаю, пісталетам трошки актыўней пакарыстаюся. Альбо не, давайте арбалетам. Арбалетам трошки актыўней. Ён моцны, але таксама ідэальна падыходзіць для мелкіх цэляў, бо калі пашчасціць з аднаго стрэла пераможа ворага. Это вельмі нагадвае месца, у якім мы былі, але гэта не яно ўсё ж такі. Гэта просто падобнае месца. Окей. Пужають нас. Будем назирать, як яно з'їсть твой розум. Це все про темную присутність. Знову колодиш. І чуй на Логан. Logan? Logan! Бо це в мене у колодежі. Here! Добре, ще глибіє у оверлап. The story is trying to take Logan. I can still stop this. I need the clicker. Гэта... Wake? I saw him this way in the other overlap. Што за галера? Чаму Алан размаўляе... Ну, зноў жа, Алан знаходзіцца па-за межамі часу, і ён можа знаходзіцца адначасова ў цёмным месцы і ў той жа момант па-за межамі яго. Але гэта дзіўна, што ён расказвае, дапамагае нам... Ну, блін, гэта магчыма. Гэта ўсё яшчэ магчыма. It's a trap? Не-не-не, ўсё ў парадку. Зараз мы разбяромся. Зноў жа такая ж зацепленае месца. Як і ў папярэднія разы, кожны раз, калі была, ну, гэта самая паўтараючаяся частка, у ёй нешта змянялася пакрыху. І вось я разлічваю, што я, можа, нешта знайду зараз тут. Ну ладно, давайте паўтараем зноў жа. Ідзём туды. Тут нічога не змянілася, ўсё выглядае дакладна, толькі дождж пайшоў. Твар Торнтона. На City Skyline адпраўляецца 500, дзякуй вялікае. Мы ўжо каля самага колодзежа павінны былі. Бульць. Павінны бульць. Не падалося? Не, тут проста дрэва. Не бачу варыянтаў, акрамя як паўтарыць зноў спуск. Нават нічога новага не змянілася, яно адзін-адзін. Халера, ты што ты будзеш рабіць? Добра, кроў у колодзежы.
не люблю скрымеры, і чамусьці іх шмат у другой частцы. Я як бы разумею, што гэта па тыпу адчування цёмнай прысутнасці, але такога было значна менш у першай частцы. Ну, яно нават і блізка не было такое. Чую гук. Ідзем на гук. Прорвалося. Мы павінны быць над домікам, але зноў жа прастора не мае ніякага сэнсу. Трэба, ну, мы павінны быць над домікам зараз. Мы падняліся наверх над ім. Але яго няма, яго быццам бы затапіла. Зноў знікла. Я чую яго наперадзе. Калодзеж усё яшчэ ў крыві. Нават больш яе стала, яна вылівацца пачала. Это песня, якую прыбіральшчык пеў у горадзе. Ні халера тут няма. Я чую музыку зноў назаду, і зноў ідзем за ёю. Это адзіны наш арыентыр. Блин, якое ж крутое паляпшэнне 2 стрэлы зараджаць у арбалет. Таму што дакатуль яго адзіная праблема была, ну вось, я зараз... І 2 дакладна забіваюць звычайных ворагаў. І ў выніку я магу на аднаго ворага, проста вось не губляючы патронаў, на арбалет страляць. Ліхтарик, давай. Все? Перемога? Давайте, стрелы яшчэ. Не усе стрелы, толькі одну вернули. Пакрыху губляем стрэлу ўсё ж такі, гэта не бясконцы працэс. Ну, яно чытарства, і у мяне занадта шмат патронаў, нават не гледзячы на тое, што я не той, каб шмат арбалет гэты выкарыстоўваю. Я яго пакідаю, хутчэй, як такую асаблівую зброю. Вось пісталета зараз да халеры стала, дарэчы, можна ім актыўней пакарыстацца. Але пісталет у сагі амаль ні аб чым. Ну, ён слабаваты. Угу. А дзе адкуль гук ідзе? А, у пячору сюды. Зноў да дрэва гэтага выбраліся. І музыка быццам бы там у вадзе. Зноў гэта як карнавал. Зараз можна спусціцца ўжо. З калодзежа гук ідзе. Вячеславич, не, у тебе, мне можа... Я не зразумеў, пра што ты, калі ты сказаў пра забралі на працу. Не, я ўсё яшчэ тут. Я ўсё яшчэ... Блін, у крыві. Trapped how? What does that mean?
Так, ён усё яшчэ ў пасцы. Алан Вейк ніхалера не выбраўся. Можа той Алан Вейк, з якім мы размаўлялі, які жадае, каб мы забралі клікер. Можа гэта і ёсць Алан Вейк. Чакайце-ка. Чалавек забіты. Можа гэта і ёсць гэта самае, скрэч. Сторонка. Пачакайце-ка, не падаецца, альбо там замест вады ў возеры кроў, не? Так, усё возера ў кроў ператварылася. Як цудоўна. Так. Пахаванне лася. Ілма Каскела стаяў перад невялічкім сабраннем у сусвеце кавы працаўнікоў і банкераў. Ён чытаў з кавалку паперы. Мока, ён, дарэчы, Мока я чытаў. Мока, по-мойму, Мока чытаў, но не Моча, дакладна. Мока была цудоўным ласём. Быў цудоўным ласём, які заслугоўваў месца ў гонары у зале Калевала Найнс. Яго чэрап стане каронай нашага грандмастера. Яго смерць прынясе... Так. Мёртвыя будуць прынесены, ну, вярнуцца да жыцця. Былі пагадлівыя апладысменты. Пасля службы Ілма перанёс цела, загадаў, каб цела перанеслі зрабілі ў стейкі з лася. Мулігану і Торнтону сказалі пачысціць галаву. Яны абодва схапілі рага. Якога хера Торнтон? У мяне ўсё трымаецца, Муліган. Яны прынеслі чэрап у воркшоп. Ну, то бок, я не ведаю, карацей, у майстэрню, вось слово мне вылетело з галавы. У майстэрню. Каб варыць і ачысціць іх. Яны як это? Громбл, ну, карацей, гук такі. Жадалі зрабіць гэта як мага хутчэй. Это была тупая жывёла. Але мне падаецца, што ўсё ж такі стейк з лася ніколі не з'яўляецца памылкай, так? Тут справа ў тым, што яшчэ і вершык невялічкі. Mistake is never a mistake. Ну, вось такая. Вось таму фразы гэтыя ўсплывалі, калі мы ў іх у галавах калупаліся, яны узгадвалі пра mistake is never a mistake. Так, мы зноў у том жа пакоі. Але змяніўся ён аніяк, ён той же самы. Так, ён той же самы. Гэтая сауна не змяняецца з кожным разам. Гэта двое трошки ляснуліся. Яны ішлі тут. Так, трошки припасаў. Але припасаў зноў жа, нам не толькі патрэбны тыя припасы. У нас гэтых стрэлаў. Давайте возьмем, калі тут будзе бойка з босам, я возьму сабе яшчэ вось гэтыя выбухоўкі. Яны супер простыя, для выкарыстання вельмі эфектыўныя. Опа. Где он? А он сверху там? Так, зараз. Каба. Где ты там? А, блин. Есть раз. Але он не помер 100% яшчэ.
Темра все еще тут. Яны будут протягивать и влазить? Так. I'm missing something. Що потрібно зробити? Що потрібно зробити? Ось тут темру розгнати. So stop them. They just keep coming. О, о, нет. Ау. Ау. Як так-то? Пистолет, ты ни холер не робишь. The deputies will just keep coming back unless I destroy those pieces of darkness. Здоровье мне не сдалось. Так. Блин, вот это самое неприемное для меня. А, перезаряжайся, только не отримай пошкодження, пожалуйста. Those Есть. pieces of darkness keep bringing the deputies back. This is working. Где ще темра засталася? Где ще темра засталася? Блин. Да як вам скоро камінь прострелил? Да и он прострелил меня сквозь камень. И он был справа упереди, и он был за каменем. И он взял, просто прострелил меня сквозь камень. Так, добра. Ну, мне патрэбна забіць на ўсё і бегаць у першую чаргу разбірацца з гэтымі самымі, з цемрай. Ну, я губляў час, я яшчэ разбіраўся, што я гэта працую. А чаму ты не помер? This is working. Пожалуйста, не простреливай про скорость камня. Ага, не прострелил. Усё? Нет, не усё. Next time they won't be coming back. О, айфреймы з'явіліся. Ау. Мне ўсё скончылася. Нарэшце. Ах ты ж пачвара. Ау. Есть. Ачивочка. Listen, Wake? I've been tricked. Scratch wrote. I tried to fix the story, but has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? You're already out. So is Scratch.
We're making progress. I wrote to be the story's hero. Save her family. Save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes, you know it's working. You just need to keep going. Did you put my family in the horror story? I keep seeing him in overlaps, but he's already out. Are these visions coming from the past, when he was still trapped in the dark place? I have the clicker. I can stop this nightmare. Клікерам зараз справа пойдзе. Я не ведаю ўсё яшчэ, што ён робіць, але яны пераключалі клікерам і ратавались ад гэтых самых забраных гэтых. Ачывачка яшчэ. Вітаю, Брэдоул. Давайте падсумаванне. У нас па падзеях мы скончылі сегмент за сагу. Я не ўпэўнены, дадуць нам потым магчымасць абраць зноў за Алана Вейка, прайсці кавалак. Але ёсць трошкі адна штука, якая мяне клапоціць. Вось тое, што яна ў канцы прагаварыла. Алан Вейк альбо ўсё яшчэ знаходзіцца у гэтым самым у цёмным месцы, і невядома, хто жа ўсё ж такі выбраўся з цёмнага месца. Альбо ён... Ну, ёсць тры варыянты, карацей, у мяне ёсць ідэя. Так. Падсумаванне без сумавання. Так, прыкладна тры варыянты. Тое, што выбралася з цёмнага месца, гэта не Алан Вейк, не сапраўдны Алан Вейк. Гэта можа быць цёмная прысутнасць, альбо ўсё яшчэ праекцыя Алана Вейка. То бок Алан Вейк такім чынам размаўляе ўсё яшчэ са знешнім сусветам, пакуль знаходзіцца ў цёмным месцы. Вось, ну, альбо гэта скрэч, то бок, ну, вось гэты анты-Алан злодзей. Гэта яно выбралася з гэтага самага, з цёмнага месца, і зараз знаходзіцца разам з Максам Пэйном, ну, альбо Алексам Кейсі, каму як падабаецца. І ў выніку мы маем вось гэта. Справа няблага, мы насамрэч ужо скончыўем, стрым амаль на 4 гадзіны, і гэта значна больш, чым мы звычайна робім. Вось, але дзякуючы таму, што ў мяне па працы ўсё паспяваю, то магу сабе дазволіць сёння. Ну вось, і гэта канец главы, на гэтым будзем скончваць насамрэч. Пытанні ёсць, але дзякуючы вось зараз таму, што зрабілі, трэба, што сказаў ён цікавае, дарэчы, ну вось Алан Вейк сказаў нам трэба выратаваць сям'ю, яе сям'ю, а потым ну, пацвердзіў, што гэта сям'я гэтай самай, як яе, самой сагі. Але зноў жа, там ёсць памехі пры размове, і гэтыя памехі можа ствараць цёмная прысутнасць, каб заблытаць іх паміж сабою, то бок каб яны не разумелі, што адзін другому кажа. Вось, у выніку яна будзе рабіць не тое, што патрэбна Алану, а будзе рабіць тое, што патрэбна цёмнай прысутнасці. Але выратаваць сваю сям'ю, гэта, ў прынцыпе, неблагі варыянт. Ось. Добранька, давайте паглядзім, хто ў нас чым займаецца. Ну, наступным мы паспрабуем сегмент за Алана Вейка, калі нам дадуць такую магчымасць абраць. Я бы узяў сегмент за Алана Вейка і прайшоў бы яго. Так, ты згодны? Ну, я полностью згодны з табой, Ямсінкер. О, такі планы быў. Я ўвогуле ждаў чаргаваць, каб не полностью там за сагу ўсё праходзіць, а потым, ну, у іх розныя геймплеі, і мне цікава паглядзець абодва. Ось, я пакуль не бачу нікога онлайн, на жаль, таму мне няма каму перадаць вас. Заўтра мы паспрабуем пагуляць у Fantastic Dizzy, гульню 91-го года. Яна перамагла ў галасаванні. Калі з ёй усё будзе добра, я спадзяюся, што захоп з ёй будзе працаваць нармальна, і мы добра пагуляемся. Калі не, то будзе, можа быць, стрым якраз такі па перакладзе, па тлумачэннях, як гэта працуе, як перакладаецца Disco Elysium, як можна ўвогуле пачаць пераклад з чаго. Дзякуй вялікі. Усім да пабачэння.